Добрай раніцы, мои шановныя. Сёння чацвер. Сёння пагуляем у Еўратрак сімулятар. Так, я напярэдадні строму праверыў усе, каб працавала. Маецца на ўвазе наша справы, якія маюцца для Твіча, забалы каналу. Ой, пра гэта я вось скажу. Бо ўчора адзін з гледачоў запускаў і нічога не спрацавала чамусьці, але ўручную яно працавала як належыць. Дзіўнаваценька. Так, як вы бачыце, у нас тры дасягнення, якія наперадзе нас чакаюць. Мы на мінулым стрыме зрабілі толькі адзін крок. Check-in, check-out. Так, выбачаюся. Ну што, сёння працягваем. Check-in, check-out. Нагадаю, што гэта ў нас дастаўка да кампаній, груз да кампаніі, якая называецца чамусьці FLE. Вось, так што вось так запрацавала. Трэба знайсці сабе груз, які мы павязем сюды. Так, вось так. FLE. Я ўжо не памятаю. Мы на мінулым стрыме ж разрабілі добрае дасягненне, якое называлася Sailor, правда? Вось таму у нас адно только зараз выкананае ў check-in, check-out. Аголам трэба зрабіць 8 дастав по гэтаму дасягненню. FLE, як бачыце, гэта паліўная станцыя, наколькі я памятаю, якая знаходзіцца непадалёк ад гораду таго ці іншага. Ёсць Басці, Штутгарт, Тулуза. Нам патрэбныя гарады, якія знаходзяцца ў Францыі, як зразумела з назву страму. Так, Басція, Брест, Клермон, Монпельер, Нанс, і Тулуза. То бок тут нам падыходзіць два. З Цюрыха ў Басцію. Так, і ў Тулузе. Давайте пачнем з тулузскага. Ой, чакайце, я не паглядзеў, з якога горада мне трэба выязджаць. Чакайце, зараз. Гэта ўсё цудоўна, а нам трэба адпачыць. Я дурны. Вось так заўсёды. Вось забудзешся на гэта, так. Паколькі мы не забавязаны пакуль што кантрактам, давайте мы знойдзем сабе адпачынак. Вось ён тут. Вось сюды. Так, і паедзем адпачым. Гэта мы сюды прывезлі што? Мінулы раз яхту? Ну, выглядае на тое, нібы яхту. Чаму яна паказвае, ну, 2100... таму што яна паказвае нам адабраць груз. А я ўсё не аддупля... дарэчы, там у нас будзе рамонтная майстэрня. У ідэі заедзем, бо я бачу, што маем пашкоджаны цягач. Колы, бачыце, на іконцы чырвоная. Я ўжо не памятаю, што было тыдзень таму. Вы, калі што там у каментарах, адзначайцеся, як прыйшоў ваш тыдзень. Як бачыце, у мяне даволі актыўна. Столькі адбываецца дзеянняў за гэтыя 7 дзён, што літаральна забываешся аб прагрэсе, які тут маецца ў нас у гульні. Разумею, што гэта не найважнейшая рэч, вітанашкі, Анюта. Але тым не менш. Як твоя справа? Няўжо ў цябе там нічога няма на працы? Як там? Вельмі цёпла ў хаце. Усё табе так адпаведу на твоё пытанне. Ужо вельмі цёпла, а сонца яшчэ не свеціць у вокны.
працы есть что рабіць. Бо ты пісала мне там, што так чакаеш нібы стрыму гэтага. Я і падумаў, што можа няма што рабіць. Сядзіш сабе, сумуеш. Так, добра. Майстэрня Рено. Гэта не майстэрня, гэта... Проста аўтасклеп. Зразумеў? Зразумеў. Майстэрня, значыцца, няма. Ну, як кажуць, хер з вами. Мы поедем просто адпачываць. У вас не душно? Я ведаю, што у вас не душно. Вы ж там увогуле не быў у гэтым сидзіцё. Ой, як я вам падмурку. Таму у вас прахалода цягне. А зімой дык увогуле халадно. Гатэль. Так. Все, паркуемся сюды. І адпачываем. Давай, як люди, станем толькі. Все, гасім рухавік, адпачываем. Не, я ж казала, што стрым гэта АСМР медытацыя на фоне. Ну, разумею. Так, зноўку. Перавяраем FOI. Дзе наш гэты груз? Зараз уже нема. У Басцію толькі застаўся. Няблага. 35 хвілін. Оу, даволі далёкае падружаванне. А можа штосьці іншае ёсць? Франкфурт. Не цікавіць, мне падаецца, так. Кальві? Кальві падыходзіць. Гэта Францыя, правда? Не? Ой, гэта Італія. Клермон. Ось Тулуза ёсць. Барселона, Тулуза. О, выдатна. Мне падабаецца 4 гадзіны. Значыцца, ляцім у Барселону. На пляжы нам адпачыць не дадуць, але... Затое мы пракоцімся па дарогах Гішпаніі. Так, 21 километр, каб адабраць груз. Задавальняе мяне гэтае. 21 километр за паўгадзіны. Мы не прыедзем, але у нас 4 гадзіны, наколькі я памятаю, на адбор грузу. Па Гішпаніі, дарэчы, я яшчэ ніколі не ездзіў. Там літаральна краху мы праехались аднойчы, калі была дастава ў Барселону з порту, падаецца. Не порту гораду, а порту як прадпрыемства. Таму нешта везлі тут. Але літаральна гэта было 2 кіламетры, не больш. Цягнік тут ёсць. Так, вось гэтыя рэчы пасярэдзіне, яны мне не падабаюцца. Я без іх абышоўся насамрэч. Але дарогі якасныя. Так, нам сюды. Бляха, развязкі капца проста горшыя за варшаўскія. Так, тут нас будзе чакаць разворот, я бачу. Дзіўна. Я толькі памятаю, такую дарогу ў Расіі была, там каля Петербургу. Што трэба вось так было на нейкую шашу выскокваць, потым разворачвацца.
так, слухайце, глядзіш наўкола, то няблага гэта ўсё выглядае. Дарогі вельмі добрыя. І краявід прыгожы. Я раней вось з такіх сімулятараў я гуляўся толькі у гэты рэйсінг, як яго, Колін Макрэй. Нават не сказаць, што каб рэйсінг колавы гэты на кальцы, але ж ралійны, ралійны рэйсінг. То там былі троху іншыя пейзажы, але агулам так, каляровая палітра, яна такая самая была. Так. Але ось па такіх якасных дарогах мы там не каталіся. Ой, штосьці доўга. Ну, гэта, бляха, 35 кіламетраў, штосьці мы доўга едзем, тым не менш. Па гэтых развязках проста капец. Ну, нарешті, засталося 2 кілометри, зовсім недалеко. А гэта ж мы поедем з Гішпаніі ў Францыю і атрымліваецца, што мы будзем праязджаць праз горы. Правда ж, там же ж... Якая там дзяржава? Андора? Ці якая? Правда, Андора ж? Там між Гішпаніяй і Францыяй. Аэропорт. Ништяк. А ну чакай. Давай вверх. До Соника. Упершыню, дарэчы, ваш аэропорт, нягледзячы на тое, што ён ёсць у Германії, вось, але яго не бачна, там ты толькі можаш заўважыць, як сядае самалёт, калі ты праязджаеш міма. А тут, глядзі ты, грузавы ёсць тэрмінал, усе справы, ай-яй-яй. Все, покатили. Напереди колькі у нас? 412 километров, без адпачынку. Вось так вот з Гішпаніі ў Тулузу, а? Хто б мог подумаць? Вось гэтыя еўрапейцы, правда?
Усё поруч, 100 кілометрів туди, 500 сюди, і усё в іншій державі. З іншої культури, з іншою мовою, усё інше. Что это, хлопец, тут на Ауди ледь едет? Ну, может, они гэтыя пластиковые слупы тут понаставляли повсюду. Яны что, такие эффективные? Яны ж драпаюць усё на свете, только краміся их, особливо в гульні. Ну что такое, ну... 25 километров на годину, ну людцы. О, як добра, што я гэтае дасягненне Pathfinder зрабіў ужо. Вы паглядзіце толькі на тое, як адзначаецца прыязджаны шлях у Гішпаніі. Бачыце, на коле вось гэтыя шэрыя кавалачкі. Яны пузалік не пайшлі, і не было б 100%. Я б закалупаўся Гішпанію адкрываць. Па кожным кавалачку трэба было б праехацца. Цікава, што там такое? Бачыце, на мінімапе шэренькая ёсць. Такі кавалачак. Што гэта? Ну-ка, камера. Покажи, што там. Нічого не разумею. А што тут робіць шэрам? Некае адгалінаванне? Проста шляху? І яно ідзе туды кудысьці. Можа, нейкая схаваная дарога? О, ВРВ, вітанушкі. Трэба праехацца. Ты яшчэ Гішпанію не адкрываў мапу? Сакрэтны праезд. Ну так, нейкі там такі будзе. Як звычайна ён пунктирам адзначаецца, калі ты яго праязджаеш, ці шэрым, ці наадварот жоўтенькім. І у тебе пакуль на паўзе Евротрак, так? Ты спыніўся на 80%. Приблизно. Зразумела. А ты учора, до речі, зовсім недовго посидів на струму. Там праці тебе закидали, чи що? Я аж ну засумовал. Где ты поделся? Trzymaj się lewej strony. Ой, чекай, відеосцена. А я на унизі, напевно, буде, правда? Відеосцена. Не, не поеду. Як-небудь потом. Это порт. Які пригоже. Ты толькі погляди на гэта. Стоит, чекає, ну. І он нас чекає, правда? Ну, да, мы оттуда выезжали, бачите, там. Холера, это что такое?
Трэба было паўдзельнічаць на метах, маеш на ўвазе. Падатковы білдинг? Цікаво. Прышпільна, вось гэта падатковая. Уяўляеце, каб у горадзе такая стаяла? Знянацку хоба, незвычайны чатырохкутнік нейкі, шкляны ці не шкляны, з бетону і шкла. А тут на табе. Кветкі нейкія, што адбываецца? Што з Барселоною такое? Гей, чакай. Так, далеко вверх я не поднимаюсь. И что это такое? А где Спанч Боб? Красти Краб есть, а Спанч Боб где? Так, у тым ліку. Твой тиммейт у танках, ну. Помник в Барселоне поставили. Тиммейту у танках. Так, нам направо. Закінутае будаўніцтва, заўважце, што тут нават нейкія заброшкі размаляваныя. То бок мы там глядзелі на гэты дадатковы шлях, і там быў будыначак недабудаваны, і тут таксама нейкая будова ідзе тыпу гасцініцы, ці што гэта? Як іх, бляха, гатэлі? Незразумелым. Пакуль што. Так, платны кавалак наперадзе. Зразумеў. Вось гэтае мне зразумела. А, дарэчы, у мяне ж ёсць апдейт па стрымах на гэтым тыдні. Я казаў, што будзе ў суботу зранку. Ну, Mass Effect. Але пакуль што... Чакай. А тут зелёненька, ты мяне ж прапусціш? Пропустила, выдатна. Ось, то зараз ёсць змены, у суботу зранку стрыма не будзе. Можа, калі з'явіцца магчымасць увечары, пастрымлю. Але у такім выпадку не абяцаю, што гэта будзе Mass Effect. Можа, танкі запушчу нейкія. Ось, думаю, што сапельку ганяш. А гэта так, бля, гаўно зранку ў мяне заўсёды. Разумееш? І оно праходзіць прыблізна о 10-й, о палове 11-й, вось так вось. А так, гэты нос чмыхае пастаянна зранку. Нягледзячы на тое, што прачынаешся там, мыешся і ўсё такое, ўсё гэта вычышчаеш, выдзьмухаеш сабе, але ж праз некаторы час яно зноўку. З чым звязанае, я не ведаю. Крацей не прыхварэў, калі пра гэта. Гэта яно так, нешта фізіялагічнае такое. Гэта, чакай, гэта ў мяне алергія на працу, во. Так, ты прачынаешься, памыўся, пачысціўся, ўсё, гатовы, прыходзіш такі на працу, у тебя адразу рэфлекс. Хаба. Так што адзінае лагічнае абгрунтаванне гэтага ўсяго, это тое, што ў тебе алергія на працу. Трэба ўзяць пасведчанне ад лекара, каб мне пенсію плаціць пачалі. Так, лева. Трымаемся. Мы выйгралі гэтую гонку у легкавога аўтамабіля. І наперадзе зноўку платны кавалак дарогі.
Зразумела. Понимаю. Стой. Что это такое? Ось сюди хочу, мені тут сподобалось. А чи не беремо? Є. Полетели далі. А до речі, я зайшов тоді на канал, як ти мені радив. Це вчора було, правда ж? Що ти написав про Roadcraft? Шортик поглядеть. А ён зайшов, мабуть, в тебе у ТикТоку з-за музыки, не? Альфавілі гэтага. У мяне, каля што, ў плейлісце даволі працяглы час гэтая мелодыя была, то яна... Зараз яна мне надакучыла, таму. Я троху змяніў плейліст свой. Яе там зараз нема, але так... Безумоўна, гэта лічы класічны поп. Прыемны. Прышпільныя горы, дарэчы. Вось па такіх гарах у раллі я ездзіў. Глядзіце, гару распалавінілі. Як у гэтым, у мульціку «Тачкі». Памятаеце, там таксама шаша была пракладзеная скрозь гора такая. Все, мы ў Францыю уезжаем. А што гэта за будынак такі там? Чечаныца? Перавезлі рэшткі з Перу. Ну что? Колькі мы тут 122 ляцім? Поворот. Трэба неяк акуратней. Так, зона адпачынку наперадзе. Ой, выбачаюся, я не заўважу, што злева хтось там падсунуўся ўжо. Бля, і зноўку платны кавалак. А на ютубе хіба што толькі ты я не сядзіць, бо я зараз, калі што... Чакайце, мне там гелікоптер праляціць над галавою. А вось, я зараз на ютубе нават не бачу, хто ў мяне там сядзіць. Бо гэта 5 чалавек. О, 6 нават. Ну, гэта ВРВ зайшоў 6. Вітаначкі ўсім. Гэта прыемненька. Каб яшчэ ў чаціку актыўнасць была такая, ух, агонь быў бы. А дарэчы, вам таксама бачна, што хтосьці з каментатараў у яго маецца нейкая карона там, усё такое. Што за ліха ВРВ? А ну давай, дзяліся ліхам. А хто тут ёсць? Алло? Хто ў чаце ёсць? Анюта пытаецца. Хто там ёсць жывы? Чакай, ВРВ зараз прачытаю. Літаральна хвіліну дай павернуць. Так, з улікам таго, колькі мы часу праводзім у Евротрак-сімулятор, трэба, мне падаецца, стырно сабе купляць. Вось калі мы разберомся з мэбляю, з ремонтам канчатковым у сваёй хаце, адразу буду жонку сваю як гэта задавольваць, каб яна мне дазволіла купіць усё стырно. І хачу яшчэ гэты спецыфічны геймпад для флайт-сімулятора.
Так, кармку у 5 хвілінах крамку ад мяне зачынілі. А чаму? Я ўчора заўважыла карона. Ну, вось учора яны з'явіліся, таксама заўважыў учора. Ад мяне зачынілі на рэканструкцыю, мне прыйдзецца хадзіць у крамку, якая у 8... Боже ж мой, 8 хвілін. Дык гэта ж проста невыносна. Прыйдзецца боты купіць сабе добрыя для хадзьбы. Каб шпацараваць было лягчэй. А у бягучых умовах з гэтай спякоты, якая маецца, і, напэўна, у вас таксама, як у нас, дык яшчэ і ваду з сабой браць прыйдзецца. Так, а што мне за гэта будзе? Што ты там будзеш купляць? Я ж кажу, што мы даволі... Ну, і зараз мы даволі стала і упэўнена гуляем Евротрак штотыдзень. Вось, я кажу, што трэба стырно купіць замест геймпадаў. А як гэта? А для Microsoft Flight Simulator увогуле трэба купіць геймпад адпаведны, каб быў гэты. Ну, ён складаецца з двух часцінаў. Гэта штурвал. Ось, і там ёсць такі яшчэ, як гэта называецца, не рэгулятор цягі, а... Ну, карацей. Вось, ты мільён разоў бачыла, што капітан караблю, калі узлятае, ён уперад такія штукі нахіляе, рычаг такі спецыфічны, каб цягаю кіраваць. Вось там таксама геймпад мае такі вось. Вот такую вот шастку, каб кантраляваць цягу. Падчас палёту. Так, зноўку брама. Зноўку аплочваць трэба нешта. Приехали, поехали. Нешта я зусім не разумею, навошта гэтыя кроны з'явіліся ў ютубе чаце. Тыпу найбольш актыўны ўдзельнік чата, ці што гэта такое? Не ведаю, як у вас, а ў мяне вось дзе напісана тыпу інтэрактыўны чат, ці нейкі іншы чат, агульны, не агульны. Там вось з'явілася яшчэ экспа нейка, 0 экспы. Вось на маім аккаунце зараз 0 экспы, тыпу. Я такі разумею, яна набіваецца, калі нешта ў чаце пішаш. Ой, мы, до речі, тут пад трандзёж 45 кілометраў засталося нам. Мы ўжо побач. Так, ёсць. Значится, интуиция не подвела. Значится, все зразумела. Гэта такі інтэрактыўны момант зрабілі на ютубе, каб ухваляць паводзіны карыстальнікаў, каб яны больш і больш пісалі паведамленняў. Ты подпишешь, коммерция з'являецца экспо? А, то бок, калі ты не подписан, то экспо нема. Вось на што. Ну, цікава, цікава. Такі момант спецыфічны, але трэба ўзяць сабе у галаву пакласці, як пункт, які можа прывабіць аўдыторыя.
Трошечки інтерактиву з'явилося на ютубі. Засталося ще як на твічі додати всіляких гульнів і все остатнє у якості модов. Чого, відомо, не хочеться. Не ведаю, як вам, але мені так докладно. Я ж комментировал, тебе немає корони? А, ну. А экспо гэтая висит над тобой? Может, ты не подписана на канал досюль? Ну да, як мінімум у тебе повинна була бути двойка, а то і одинка на сам граш. Ой. Отвернул увагу свою. Ледь не улетел. Короче, твой аккаунт чимось не подобається ютуба. Він тобі корони не дає. Зараз я доеду, проверю со свайго аккаунта ось. Калі штосьці напишуць, ён у мяне будзе. Корона гэтая ці не. Так, камаль что доехали, зусім трошечки засталось. Глядите, якое мастацтво у нас тут. Так, а это что за самолет там? Бачите, хвост некий. О, мы з аэропорту в аэропорт приехали. И что себе? Цікаво. Полетел. О, бачите, полетел. Як у Шопені. У сенсі, у Варшаві ось є ж Шопен. Там так само так можна побачити, як вони взлітають. Так, де нам тут? Ось бачу зелененько. Так, давай, не спиняйся. Ну ти серйозно ось зараз. Так, давай паркуемся. Тут довольно просто. got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Готово. Так, check-in, check-out. Другий пункт. Мы приехали у Тулузы. Так. Нового что скриншот. А, это я випадково натиснув, вибачаюся. Так, Тулузу. Викреслюємо. Зараз ми ще перевіримо коментаторські ніякі навички свої.
Вітальки. О, а у мяне корона ёсць. Ха! Вось так вось, Анюта. Вось так вось яно працуе. Гэта нешта там на тваім баку. Так што адразу з коронай прыйшоў, бачыш? Вось так вось. Стомленасць у нас невялічка. Дарэчы, давайте глянем, што мы можам зараз... Ой, не тое. Што мы можам тут сабе ўзяць у FLE. FLE. Так, тут нема доставочки, тут нема. Во. Мадрид і Кальві. І не тое нам не падыходзіць. Нам трэба, каб было Францыя. Тулузы толькі што прыехалі. У Брест. Адкуль куды? А можа адпачыць, а потым... А можа і не. Ля Рошель. Паляцелі у Ля Рошель. Так, кале-ле-ле-ле-ле-ле. Во, Ля Рошель. Готово. Зараз ВРВ что-нибудь мне напиша на конт того, что я неправильно вымаўляю. Гэта французское слово. Будзе нейка Ля Руж. Ля Руж. Ці штосьці падобнае. Цікаво, у Ля Рошель там робяць конфеты нейкія, бо падобнае нешта назва на нейкія цукеркі. Як толькі з'явіцца нагода, сядзіш, чакаеш. Подловіць кап. Na rondzie zjedź pierwszy zjazd. Трэба, Анюта, ведаеш, што трэба даць ролю табе гэтага мадэратара. Вось. Таму, можа, за гэтага карона ў цябе няма адразу. Даць табе мадэратарства ці не? Так, нам трэба спяшацца, бо палова стаміна толькі. Я б хацеў бы зрабіць гэтую дастаўку яшчэ да таго, як мне трэба будзе адпачываць. Трошечки па траўцы праехацца, не пашкодзіць. Так, давай, у Брест поедем. Не у беларускі, на жаль. Так, з таго боку. Не дапаможа, лічыш? Ну, як хочаш. Гэта я так, у якасці магчымасцяў. Можа, ты б хацела даваць тут баны направо-налево на ютубе. Усялякім рашыстам, фашыстам. Хто ж цябе ведае? Ці наадварот, мне даваць бан. Каб сядзеў моўчкі. Бо звычайна ты гэтым і займаешся. Навошта ты гэта сказаў? Навошта ты тое сказаў? Лепш маўчаў бы. Каб была тут і гэта роля не мадэратара, а цэнзара, о, гэта 100% да цябе. Ну што, 467 кіламетраў. Ой, слухайце, будзе рызыкоўна. Кажу, як ёсць. Стомленасці у нас даволі багата. Мы амаль што на палове. Мы адвезлі зараз груз, які быў 415 кіламетраў, падаецца, на адлегласці ад нас.
Тулузам. Яшчэ 460 трэба праехаць, а гэта азначае, і да гэтага мы праехалі каля 30, каля 20. То бок мы там блізка да ліміту ўжо апынуліся нашых магчымасцяў за дзень. Нагадаю, што прыблізна за дзень праязджаеш 800-900 кіламетраў. Вось, і трэба адпачываць. Хаця, ёсць рэкорд на вось гэтым аккаунце. Тут ён не фіксуецца ніяк, колькі ты праехаў без сну. А ў мяне было 1413, падаецца, ці 30 кіламетраў, штосьці такое. За сотні адны праляцелі. На чырвоных ледзь выжылі, але па дарозе краснулі разоў 3, падаецца, а можа 4. Маецца на ўвазе, што ён адрубіўся. Тут такая механіка ёсць. Калі ты стамляешся на чырвоным, праз некаторы час, там хвілінка ці паўхвілінкі, тыпу замыкаюцца вочы. Вось, і ты проста вось нічога не можаш рабіць, чорны экран становіцца, і там калі не паспеў захамаваць, то знойдзеш сабе недзе ў будынку, у плоце ці дзе-небудзь яшчэ. Кава не працуе ў гэтай гульні. Гэта не Long Dark, дзе каву папіў, усё, ачуняў адразу. Дарэчы, я учора, калі гулялі ў Long Dark, я злавіў сабе, бляха, 2 разы на роспачы. Што я думаў, што ўжо ўсё, трэба згортваць гэтую гульню, пачынаць наноў. Вось, і што цікавае з механікі заўважыў, гэта вось тое, што не кідалася ў вочы ніколі. Да гэтага тое, што калі цябе ёсць магчымасць распаліць вогнішча, і ты змерз, як малпа на паўночным полюсе, то бок ушчэнту чырвонае, ты можаш распаліць вогнішча, выпіць гарачай гарбаты ці кавы, і адразу атрымліваеш бонус для цеплыні. Нягледзячы на тое, што я паўзе ўніз, падчас таго, пакуль ты там каля вогнішча сядзіш, бо не хапае цеплыні ад галінак, трэба вугад выкарыстоўваць, тыпу. Але, вось такі раптоўны разавы бонус ад выпітага кубка гарачай вадкасці, ён заходзіць. Гэта добра, трэба гэта у сваёй галаве адкласці, не забыцца праз тыдзень, гэта звычайна бывае. Вось, так што... Але, бляха, учора выжывач падкінуў свінні крыху. Тое, што там на гэтую гару не ўдалося ўкараскацца, бо ажно 2 буйных такіх этапа, 2 сцяны. Я на гэтае забыўся, тое, што пакінуў там ліхтар, штосьці яшчэ. Ну, карацей, даволі шмат чого я там пакінуў на гары. Потым як-небудзь павернемся. Але тое, што ліхтара нету, гэта, вядома, гаўно. Бо праз пячоры праходзіць прыйдзецца толькі з паходнікамі. І гэта азначае, што трэба будзе шукаць недзе чырвоных і сініх, каб была магчымасць прайсці з іх дапамогай і распаліць вогнішча, і там запалкі, і ўсё такое. Ну, карацей, яшчэ шмат наперадзе. А можа, знойдзем іншы ліхтар. І ўсё, і заб'ем балта на таго, што пакінулі на скале. Так, добра, мы едзем у Брэст. Нагадаю, мы едзем у Брэст, 370 кілометраў у нас засталося. Так, што, зноўку аплата? Да ёб вашу маць, вы заенчылі. Што вы дзярэце з мяне гэтыя грошыкі? Всё ніяк не наясіцеся. Там 40, тут 18, потым 19. Кошмар, жудасць проста нейкая. Так, там развязка, нам трэба будзе направо.
на развязцы. Я там памятаю на мапе, калі глядзелі на мінімапу, то там будзе даволі пакручастая некая дарога. Управа, улева, управа, улева. Крацей. Хутка не атрымаецца, мне падаецца. Пакуль што вось едзем па шашынейкай, то добра ўсё. А там далей штосьці ёсць такое. Зараз выйдзем напраму і паглядзець, трэба яшчэ раз удакладніць свой шлях. Trzymaj się lewej strony. Так, где тая мапа? Сюды. Тут улева, управа. Не. Это падалося, мы ўсе гэтыя павароты, якія там былі на мінімапе, адбіваліся, нібы пакручаста ўжо праехалі. Бо гэта проста звычайныя павароты. Так, што там са стомленасцю? Адсоткаў 30 яшчэ недзе. Можа 25-30. Штосьці падобнае. Паспяваем? 300 кіламетраў. Ну, такое. Трэба педаль гэтага акселятара ў падлогу ціснуць і ляцець. Нансі аэрапорт. Ага, і сонейка ў вочы, як заўсёды прыгажосць. Шух, праменьчыкі. Яны і ад мастов адбіваюцца, і ад цягачоў, і ад іх грузаў. Ай, прыемна. Падабаецца. Як гэта было ў гэтым у бараце, памятаеце? Ліхтары падрабіліся ўжо дарожныя. Так, вось ты, хлопец, з'едзь. Ты паглядзі, ён хамуе яшчэ перада мною. А? Казёль? Вядома, казёль. Шчэменты? А што іх так шмат тут? Trzymaj się lewej strony. Толькі што аднаго праехалі, адразу другі выехаў перад намі. Ай-ой-ой. Так, у Брэст 266 кіламетраў, бачце, цягач добра працуе. Сканія, магутная. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, хуткасць менш. Бо зараз вылецім сабе за агароджу. Я з тэлефона сяджу, таму XP ў чаце мне налічаецца? А я не разумею, у чым розніца. Мабільная версія ці... Вітанашкі, Філ, вітанашкі, рада бачыць. Што ты маеш на увазе, што ў мабільнай версіі Ютуба не налічаецца? Экспа, гэта толькі у вэбаўскай версіі зараз працуе, так? Цікава, але магчыма, цалкам так, магчыма. Я у такое веру, не гледзячы на тое, што YouTube гэта Google, але ж каля вялікіх кантораў што ёсць? Правільна, заўсёды ёсць эфектыўныя менеджеры, якія ведаюць, як гэта павінна быць зламана. І вось менавіта гэта і адбываецца. Цяжкасці працы продакт-оўнераў. Уже который раз сутыкаюся з гэтым. А во, Філ піша, што яго з тэлефону налічваюцца. Бачыш, не працуе. Штосьці пайшло не так, Анюта. Штосьці ў цябе там на тваім баку такое. Як справа, Філ, у цябе? Туды не ведаеш. Не трэба паглядзець, што да чаго. Як у вас сёння ноч прайшла? Усё добра, спакойна ці не? Айфоны вінаватыя. А, ну так, слухай. А Філа, у цябе што, Android ці iOS?
з чаго ты седзіш. Можа, проста прыкладанне гэтае, якое маецца, но на iOS не абноўленае было. Дарэчы, можаш трошку выраўняў графік. А, гэта добра, віншую цябе з гэтым. Гэта прыемна. Pixel 7, Android у чалавека. Паглядзенню, то можа быць, трэба праз Apple Store у гэта мануальна запусціць абнаўленне, ў такім выпадку будзе працаваць. Можа, у тебя ў наладах недзе стаіць забарона для YouTube абнаўленні качаць. Спампоўваць і усталёўваць аўтаматычна. Так, што ў нас? 170 кілометраў, мы яшчэ не стомленыя на 100%, ну мы даедзем. Я ўпэўнены, што мы даедзем. Можа, крыху будзе цяжкавата напрыканцы, там чырвоненькае штосьці будзе баляць, толькі не пужайце, што мне трэба аб'язджаць. Будзе што-небудзь. Ты дурны, ці што, навошта ён улева падаўся? Ой, гэтыя вілейскія панаехалі ў Менск, ну. Ой, божах, нацягнуцца за імі. Ну, в любом выпадку цягнуўся бы за тымі, а не перад гэтымі. Калі б нават перад гэтымі быў бы даволі доўгі нейкі кавалак. О, слухайце, нават на мапе ёсць. То бок, тут заўсёды так. Ха-ха, цікава. Не, давай ты справа застанешся, а я поеду вось злева. ВРВ не, у мяне мабільная таксама. А, о, бачыш, у ВРВ таксама мабілка. Так, мы згубілі шмат стаміны, пакуль ехалі па гэтаму вось кавалачку вузенькаму. 50 километров мы ехали, боже, 50 километров роман дороги, ага, так я и поверил. И стамин у нас осталось отсотков 10 недя, может 15. Бля, ну ты хлопец. Ты не мог застаться в правом пасе? Ну вот что ты влево перешел. Менты, витанки. Зараз. Ой. Яны не пропустили. Мандат не выписали. Вы заўважылі гэтае? Коррупция. Рабіце ўнёсак. Ці яны такі, да заябаў ён тут лётаць. Хай едзе сабе. Не чапайце яго, бо шалёны. Мы праехалі, ці не? Сука, чаму яна кажа, што знайду новую трасу? А, тому что было направо, а потом налево она хотела меня. И все. Не, баба, я лепш еду. А чому мы не клишем Android Андрусем? Потому что я не таки разумный. Андрусь все ж таки человек. Проехал поворот, но на гэтых мусоров отвернул увагу и все, и пролетел. Да и похеру. Тут карацей, я ведаю просто. Тут лепш дорога, тут лепш будзе ехаць. Даверся, мне кажется. Так, там уначы я бачыў месяц ужо тырчыць на небе. Мостик прыгожанькі.
Хутка будзе нейкае скрыжаванне. Ну вось, што ты робіш? Ну, сабака ты. Аўтобусная. Гэта ў нас кола. Кола. Пусці. Дзякуй. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Давай потиху. Потиху. Zjedź z ronda. Так. Ці я не пераганю його, правда? Так. Бо ён хутчэйшы на разгоне за мяне. Так, нам управа 37 кілометраў, мы нават не пачырванелі. Фу! Ізі-пізі. Так, что там Анюта написала? Стопудово айфон виноваты. 100%. Тут нават до бабці не ходи. О, мы почервонили все ж таки. Trzymaj się prawej strony. А я вось, до речі, не зауважав, а на небі місяць у нас зміняється тут у гэтай гульні, бо зараз маладзік у нас, правда? А ці поўня бывае, ці штосьці іншае, я не заўважаў, не памятаю да гэтага. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony. Ja, уже позяхає. Хлопчина наш. Та нічого. Ти не такі вже істомлений. Але добре, що ми, слухайте, за один день лічі ми 2 закази виконали. Як, на мой погляд, гэта просто супер. Так. 23 кілометри засталося. Там потім налево. Але, мабуть, інша... А, ні, є інша можливість. Каб павярнуць налево, трэба трымацца права. Ну, бляха, о, гэта будаўнікі дарогу. Вось гэта малыцы, гэта па-нашаму. Так, чакай, Анюту прачытаю, толькі давязу, добра? Skręć w lewo. Ух, як мяне раздражняе вось гэты драм-н-бэйс, які зараз гучыць. Кам вас просто, бляха, расперла ва ўсе бакі. Вот пончыкаў ці яшчэ ад чаго. Хто такой слухае? Что за перфорация у мозг? Так, уключи мне мапу, бляха. Она мне поведомление на навигаторе включила, что вам треба быть осторожным, вы засыпаете по дороге уже. Отключивши мини-мапу. Ты не можешь поведомление нигде приховать? Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Skręć w lewo. А ведаеце, чаго не хапае тут у гэтай гульні? Гэта каб цябе на стаянцы дзе-небудзь, а асабліва ў нейкай Румуніі ці пад Парыжам, як кажуць хлопцы, якія вось ездзяць на гэтых траках, цягачах, каб цябе абкрадалі. О. Стаіш сабе, адпачываеш, а цябе тэнт парэзалі. Odmeldowuj się. Ці паліва злілі, а? Прышпільна было б? Ось як у гэтыя, бляха, зараз. Я гляджу нашага хлопца Віталя, які ездзіць там па Еўропах і гэтых далей ён здымае. І ён, бляха, дзе там быў, чакайце, у Парыжы ён быў апошні раз, калі ён здымаў, бляха. Яму там тэнт пакрусалі, козлы усялякія. Ён там распавядае заўсёды, што, да чаго, як. Давай, позеленеешь? Нават калі я так колами неаккуратно уже заехал. Не позеленее, шкада.
куди мне тут? Ось сюди. Так, правая люстерка невыгодная, але іншага не маем. О, да-да-да, перекрутил крыху. Не, вертайся. Ось так, другая спроба ідеальна, мне падаецца. Ось так, прямая праца. Так, не забудьте новую гульню завтра глянуть. Check-in, check-out. Что? О, мы зробили check-in, check-out. Віншую вас, шановне. Віншую? А чому at least 3 тільки вона була? Check-in, check-out зробили, слухайте. Ой, холера. Я что-то не так прочитал. Так, стибзили вантаж. Так, ну, ведаешь, там частину и все такое, вот гэтыя разборки потом были як их называют, фирмы гэтыя, якія там страховками занимаются. Дизель, так, засталося толькі LPG. Тады ў гульні будзе патрэбная страховка, так. Менавіта аб гэтым гаворка. Анюта писала: Мак, зайди з майго аккаунта на YouTube і напиши што-небудзь в чаце, а я пакуль выйду, што... Так, чакай. Вось твой аккаунт. Гэта трэба будзе зайсці яшчэ на YouTube. Так, YouTube. Трэба толькі гук зменшыць. Пішу. Пішем, як ти любиш. Ось так ось. Вось. Але я табе так скажу, Анюта, у цябе ёсць, ну, што робіцца, у цябе ёсць экспа. Я ось зараз напісаў, у цябе 25 экспы з'явілася. Давай яшчэ паспамім. Ось так ось. Та-да-та-да. Трэба каменціць. Але толькі 25 піша экспы ёсць. Вибачаюся, хлопці, хто зараз сидить у чаці, але 3D, ну ось так ось ще можна. Не, ось роўна, колькі б я не пісаў зараз, ён 25 экспы трымае. Карацей, гэта неяк вось так працуе. А у вас в РВ і Філ, колькі ён піша, што у вас ёсць экспы? Бо я калі са свайго аккаунту зараз зайду, 75. А у мяне таксама 25, так, слухай. І у мяне ён піша, што ёсць корона. Так. Дзе моя корона? Та ну, 75, ОРВ 75, во. Дзе моя корона? А у меня третья есть корона, у меня 25. Ну, карацей, Анют, выбачай. Штосьці пайшло не так. Так, у Ані піша 25. Карацей, будзе багата пісаць, будзе экспа. Вырве, магчыма, ты правы. Вось падаецца, што так. З'явіцца корона. Больш пішы. Не, Анюта адмаўляецца. Яна пайшла на Twitch, яна пакрыўдзілася на YouTube. Чакай. Так, нам трэба знайсці зону адпачынку. Нам трэба даехаць яшчэ да зоны адпачынку. Я хачу адрамантаваць свой трак, таму мы паедзем вось сюды. Паехалі. Мы яшчэ не скончылі у нас. А дзе выйсці? Вось там выйсці. Анюта не писатель, Анюта читатель. Так, может быть и так. Не, ну я не ведаю ввогуле, як вы сидите з телефоном, бо мне незручно, я настолькі ўжо задранцвел вось на гэтым, што мне толькі веб падавай. І я нават увечары, калі лягаю спаць і штосьці глядзець, то на айпадзе і ўсё. Я нават телефон у руки не беру, каб відэаконтент спажываць. О, адзін... Я зараз узгадаў. Пушной, ведаеце гэтага хлопца, правда? Вось, ён даволі добрую музыку пісаў. Штосьці апошнім часам у яго не атрымліваецца, мабыць, з-за апошніх падзеяў.
ваенных гэтых яму не падабаюцца яны, і ён не ўхваляе ментальна, магчыма, але карацей ён напісаў неяк, што я схадзіў у туалет без тэлефону, і вось вам мой вывод. Вельмі сумна там сядзець без тэлефону. Сённяшняя рэчаіснасць. Раней кніжку клалі, а сёння тэлефон. Так, экспа з'явілася толькі калі я зайшоў з кампа. А, вось яно што. Нейкая актывацыя прайшла на вэбе. Дагэтуль яго не было зусім. Зразумеў. Тут. О, я толькі зараз заўважу, што мы едзем проста ў іншы горад, каб адпачыць і адрамантаваць трак. Я нават гэтага не заўважыў, калі метку ставіў. Акты вывалі. А што ты маеш на увазе, ВРВ, не зразумеў? Я калі быў малы, то чытаў газету бацькоўскую, бо тэлефону не было. Ну, я тое самае рабіў. А на вёсцы, вось уяві сабе, сядзіш, бляха, а там апроч мастоўскай газеты, масты гэта калі што вельмі малы горад, там 17, не, колькі там жыве, 23 тысячы жыхароў у мастах, а мы ўвогуле ў вёсцы былі. І ўсё, там такія навіны былі проста ух. Не перачытаць. Экспу для Ані вывалі. О, дарэчы, глядзіце, а ў мяне зараз на маім аккаунце 50 экспы з'явілася, а я нічога не пісаў. Я ж нічога не пісаў зараз. Яно проста копіцца, нібы ты проста глядзіш стрым, і яно копіцца само па сабе. Ух, штосьці я закруціўся. Так, з рук у рукі. А, было такое, гэтая бленда для АБВ-бай. АВ-бай. АБВ-бай, да. Множа ж два ресурсы беларускія сапраўды па продажы аўто. І АБВ, і АВ-бай, усё гэта. Дзе моя крона пасля гэтага стала 50 адразу. Да халера, да. Боже, я нешта заблытаўся ўжо з гэтым. Напэўна, за час перагляду і за каментары. Можа быць. Типу камбініраваны. Я, дарэчы, ведаеце, аб чым даведаўся? Таксама вельмі добрая такая штука, каб ведаць, каб прасоўваць лічбавыя гэтыя прадукты і ўсё такое. Пра Steam даведаўся, што, аказваецца, Steam рэкамендуе гульні да спампоўкі, да дадачы ў выш-ліст вельмі спецыфічным чынам. То бок, звычайна ж, калі ты нешта выпускаеш, гульню нейкую, вось узгадайце тую самую платформу тыпу Google Play, так? Рекомендацыён, усё адрамантаваліся. Паехалі спаць. Вось. І, ну, яна новая, і яна заўсёды трапляе там у адпаведную графу. Далі лудомана волі. Учора на лонгдарку у мяне пад 200 нафармілася. І потым яно абнуляецца яшчэ. То бок кожны стром ты гэты накидываешь сам сумма там на твічы, там нікога не мае. Ну, ніхто не каментуе, што 4 чалавекі сядзіць, але каментараў няма. Ні з кім няма з кім паразмаўляць. Так, ведаеце што? Нам трэба шукаць далей. Нам трэба, так, check-in, check-out мы зрабілі. Так, я сабе адзначу. Нам трэба яго
зафіксаваць, зрабіць зялёненькім. Гэта, выбачаюся, я літаральна зараз і зраблю так. Вось ён знайшоў. Мяняем яму колер на зялёненькі, каб усе ведалі, мы зрабілі так, і агульны падлік мы змяняем на 65. Выдатна. Так, gas must flow, вось так павінна быць. Гэта нашае наступнае. Резюме, якое мы робім, gas must flow. Гэта ў нас паліва, будь-якое паліва трэба адвесці. У колькі? 5, 7 ажно 7 паліўных станцыяў. Так, беларускую мы зараз зменім на ангельскую, цудоўна. І гэта ў нас трэба па месцы айрэ пісаць. Ага. Яго ніяк не пішам. Кампанія, назва кампаніі нам трэба, а яно не фіксуецца тут. Яно нідзе не фіксуецца. Expected Saturday і гэтак далей. Ой, цяжка будзе, слухайце. ESQ, ESO, ESO. А што за ESO? Фіксуецца, назву напісаў. По компании ESO. Так, давай. Калі ESO, то гэта азначае, што трэба па мястэчку знайсці будзе толькі. Праўда? У Мілан, але гэта італійскае ўсё. Эй, а у нас Францыя. Не, ESO не падыходзіць. ESO гэта не тое. Зялёнае з чырвоным, Еврогудзіс? Не. Поспед, вось гэтая? Мацарэлла ў паспед. ESO это ўвогуле, бачыш, нейкая ферма, бо аліўкі, яблыкі, свініна, мацарэлла, лимонад, божахна, малако нейкае, палеты. ESQ. Добра. ESQ. Такое нема. Я ведаю, што ты рабіў гэта. Тут нічога такого. Давай так. Давай мы по паліву знойдзем дизель. Напрыклад. У нас жа ж ёсць. І нам трэба будзе проста знайсці мястэчка. Мястэчка нейкае, якое знаходзіцца ў Францыі. Шчэчына Тена Дрезден, Рыга, Палдіскі, Дортмунд, Котка, Шауляй, Цюрих, Венспеневіжес, Каруна. У Каруні нема нічога, гэта ўвогуле невядома дзе, я не ведаю такіх гарадоў. Так, потым паліва, бензин, так, петрол. Там делівері на кампанію. Зараз будзе у нас gas must flow. Вось так. Петрол, Більбао, Дрезден, Шеффілд, Чопінг, Берн, Бремен, Клермо. З Ля Рошелю Клермо. У Клермо ёсць? Нема. У Клермо нема. Гэта не тое, што нам трэба. Байон, Цюрих, Бордо на Б у нас, калі што. Ганновер, Нанталь, Брюссель, гэта Бельгія. Нема. Табе дызель патрэбен? Не, чакай, мне патрэбны дизель ЛПГ ці петрол. Гэта па ўмовах напісанае. Вось засталося яшчэ раз. LPG. Гэта я глядзеў на энцыклапедыі, калі што гэтай. Псков, Плаймут, Плімут, Ковала, Ліж. Вау. Лежня. Трэба дабраць карту, пакуль зніжка ў сцене. Так, трэба калі што набываць. Там зноўку высокія зніжкі. Брюссель не, Таллін не, Вена не, Дебрецен, Тарту, Гданьск, Бремен, Братислава.
Нема, вельмі дзіўна, слухайце. Гэтай кампаніі няма ісці спаць. Зразумеў, РВ, ну все. Ідзем спаць. Зноўку, дарэчы, а мы ж на стаянцы і стаімо, правда? Лягаем спаць ще раз. У тебе Скандинавії немає, там, де, прости господи, Раша. А як воно називається? Балтика? Мені подається. Так, Балтик. Це називається DLC. No words describe your savage life. Ooh, let's give it a go like our purpose shows. Як він пишеться? Дієзель. Wanna know who you are. У Болонію. Ой, далеко. Ні, нам треба Бордо, Хавер, Ман, Ліман, Лімош, Марсель, Монпельє і Нансі. Рома, Ольбія, Лінц, Берлін, Ньюкасл, Інсбрук, Утена, Дуйсбург, Псков, Кальмар, Петербург, Котка, Тарту, Курунья, Паневіжес, Палермо. Ой, Beyond the Baltic Sea. Там буде компанія ESO. ESO. Добре, давай так. Чомусь не було написано у енциклопедії гэтай ESO. Экзумар, ESO. Что такое ESO? Три літери повинні бути на гэтым, я так розумію, правда? На лейблі. Ну, вядома, цистерна ж павінна быць. Ось типу тут толькі гэта малако. Давай ще ми проверим. Все ж таки газ і бензин. Так. Ливорно, Познань, Більбао, Страсбург. Катання Страсбург, Шеффілд, Кеншепінг, Бремен. Ольштин, Байон. Возновку не тое. Мне Бордо треба, а не Байон. Нанталі, Ольштин. Мажикяй, Клагенфурт, Гданьск. Апошні гэта будзе ЛПГ. То бок. Газ. У Лімош, дарэчы, ёсць ЭКО. ИЦО. Лімош нам падыходзіць. Давай проверим ВРВ с тобою ИЦО. ЕЦО, вибачаюся. Ёсть, ось он. Бля, куди мені лететь? Куди мені лететь, ай? Давай, Кале. У Кале треба лететь, добре. Кале, де Кале? Треба собі зараз записати гэта, до речі. Кальвіво, Кале. ЕЦО. Ось так шукати. Я ж натиснув. Щось не дотиснув. Там Фінляндія, Раша, Естонія, там шмат чого. Давай покажу тобі. Там увогуле... Давай. У тебя отчиняется великая частка Польшчы, бо калі ты пачынаеш, у цябе павінна быць Шчэцін, Познань і Вроцлав. Вось гэта вось яго не будзе. Потым яшчэ дадаецца у мяне. Выбачаюся, я купляў бандл, і я, мабыць, штосьці магу паблытаць. У бандлі было Baltic Sea і Скандынавія, як мінімум. Таму што у мяне дадаліся яшчэ вось тут. Это што у нас? Чэхія, цалкам, Вугоршчына дадалася цалкам. І гэтага мне, падаецца, не было. Бо з Чэхіі была толькі Прага. Вось Бро, острава, вось гэтага не было. Гоуэніст. Гоуэніст яшчэ, значыцца, у бандлі было. Вядома, адразу уся вось гэтая балтыйская частка Рашкі. О, бляха, сюда нават не могу залететь. З выбарам вось гэтая частка, так, Псковым і гэтак далей. І Фінляндыя.
Херова, што ў Фінляндыі вось сюды на поўнач неяк не заехаць. Я б пакатаўся бы. Мне вельмі падабаюцца мапы. Я бачыў, ось пытаўся яшчэ ў дзедава унука. Калі глядзеў ягоны стрым, ён там катаўся па гэтых замерзлых дарогах. Прышпільна капец. І ён там, бляха, і паніжайку падрубаў, і там АВД падрубаў неяк і тое, і сёе, крацей. Вось тое, чым ВРВ захапляецца, подрубі гэтае, адрубі гэтае, потым правым колам матаю лева, левым колам права, ну крацей. Такія вось рэчы. Ён там проста нават падняцца не мог угару. Польша ў цябе поўнасцю ёсць, яна ў іншым DLC. О, тое, што пісаў ВРВ, што яна Going East, называецца гэтая DLC. Значыцца, ў цябе Будапешт, в Горшчына таксама маецца. Хутка будзе Нордик. Так. Вось гэта усе чакаю. Я чакаю вельмі. Ісландыя, гэта будзе проста, мне падаецца, топ, one love. Грэцыя, у мяне спадзеву няма, што там будзе штосьці неверагоднае. Штосьці прям вау. Вось, але хочацца пакатацца, бо я там быў, я ведаю, каб параўнаць з тым, што ў жыцці бачыў, якія ўспаміны ёсць. Вось, мы... Анюта, скарыгуй, калі што, мне падаецца, мы аб'ехалі, ну, палову Грэцыі 100% мы праехалі. Бо мы, калі былі на матэрыковай гэтай частцы, як гэта, паўвыспа, так яна ж там называецца неяк. Пенінсула, паўвыспа, а дзе там Грэцыя знаходзіцца, на якой паўвыспе? Та похер. Крацей, мы палову яе праехалі. Мы былі на выспах некаторых, тыпу Левкада. Вось, ну, вядома, мы на Крыце яшчэ адпачывалі. Тыдзень неяк паўкрыта аб'ездзілі. Крацей было прышпільна. Спадабалася. Часам такія краявіды былі, захапляльныя. Вельмі прыемныя, як з карткі нейкай. Так, 770 километров, слухайте, не так уже и мало. Довольно долго придется ехать. Так, мы едем у Лимош, треба будет отзначить себе это. Балканская полуыспа, она так называется? Может так, может быть и так, я не памятаю. З мяне географ такі себе насамрэч. Дарэчы, не чулі, што разрабляюць пасажырскія перавозкі ў Еўратрак-сімулятары? Не чуў такога. Тыпу, яны аўтобусы дададуць? Маршруткі дададуць? А штосьці падобнае мне пісаў, дарэчы, Зміцер некалі. Які Зміцер гэта перакладач Mass Effect на беларускую. Штосьці падобнае ён пісаў, але я нічого такого не бачыў. Трэба як-небудзь паглядзець стрым ад распрацоўнікаў, каб яны распавялі, чым яны там займаюцца, якія прыярытэты ў іх. Можа, нейкую роад-мапу засвеціць. Пелапанес, паўвыспа. Во, вось гэта больш падобнае на праўду. Таму што Пелапанес гэта ж грэцкая, праўда, назва. Так, зараз можна модамі катацца, але не, ну гэта ж не тое. Я моды таксама не ухваляю, некаторыя ёсць. Вось зараз, калі Нордик не выстрэляць, то я пагуляю на тым серваку, дзе гуляў дзеда ўнук, каб крацей адчуць усё тое самае па гэтых заснежаных прасторах пакатацца. Вось гэта я б скарыстаў гэтым модам. Усё астатняе пакуль што мяне не прываблівае. Дык ты зверні ўвагу, у кожным горадзе ёсць вакзал? Не, я не бачыў. А, чакай, там былі, так. Так, былі вакзалы, але толькі як зоны такія развярнуцца недзе.
Сапраўды, слухай. Вырашылі ўжо дадаць. Вось яно ж тут. Карацей, гэта пасажырскія перавозкі, гэта быў такі план, я мяркую, з самага пачатку, бо гэта вакзалы так званыя, бо іх заўсёды лічу проста месцам для развароту. Яны існуюць з самага пачатку. Не, ну, я толькі за. Прышпільна будзе, мне падаецца, на розных гэтых аўтобусах пакатацца. Таксама. А уяві сабе, яны ЛуАЗ дададуць. А памятаеце такія ЛуАЗы? Бо ў мастах такіх было шмат. Ой-ой-ой-ой, штосьці я занадта хутка. ЛуАЗы, у якіх пад дахам, ну то бок вось стык даха і сценкі, назовем гэта так, ён быў такі паўкруглы, і там акенцы былі зробленыя, такія малыя. Яны, калі што, ў мастах нават і зараз ездзяць. Мне падаецца, гэта аўтобусы з 60-х гадоў яшчэ. Нёман таксама, ну, уяві сабе. Узяць проста ды паехаць на ім. Я разумею, там і карус, і ўсё такое, ось то... Я аж успацеў. А вось на ЛуАЗіку было б зараз прышпільна. Ён такі малыш, ён і ввогуле не цягне, ён нават калі новы, ён ледзь жывы. І на такім вось выправіцца, перавезці колькі там, 30-40 пасажыраў кудысьці. Без кандыцыянераў. Ой, будзе смешна. Але затое гукі на ўсё жыццё, я вам так скажу. Я калі вось да бабусі з дзядусю ездзіў, то ЛуАЗ мяне вазіў пастаянна. Што па горадзе, па мастах, што часам яго адпраўлялі вось у такі вось прыгарад на 40-50 кіламетраў ад мастоў. Вось, і там такія гукі спецыфічныя, ад скрыні бегаў, ад матору. Я яшчэ памятаю, было, карацей, вельмі цяжка. Зараз узгадаю, які гэта быў год. Ну, на пачатку нулявых, я памятаю, гэта было, і ў мастах было вельмі цяжка. Проста вось не перадаць, таму што там адзінае прадпрыемства, якое штосьці можа, гэта мэблевая гэтая фабрыка, як яе. А і неважна, карацей, яны займаюцца вытворчасцю фанеры. Вось, ДСП, звычайна, ці бярозавай фанеры шматслойная гэтая, вось гэтым яны займаюцца. Мастоў дрэв, вось так яны называюцца. І, карацей, у іх там былі цяжкасці, яны банкруціліся у той час, ну і горада не было грошай. Я памятаю, як гарадскі аўтобус ЛуАЗ, такого, ведаеце, віннага колеру, не той, каб чырвоны, а вось такі глыбокі проста чырвона-цёмны, як ён называецца, бардовы лічы. Вядома, што быў паношаны як проста валацуга нейкая. І чалавек, кіроўца, які ездзіў, яму давалі паліва зусім няшмат, то бок на дзень яму не хапала гэтага паліва, якое запраўлялі. І што, карацей, ён рабіў? Ён проста з пагорка. Мы вось тут можам? Ну, прыйдзецца вось адсюль. А, перакрыта. А што вы робіце, хлопцы, тут? А гелікоптер стаіць? А можа я праеду? Пажарная стаіць. Бля, не бачна. Блін. І куды ён нас пасылае, а? Як мы праедзем? Не, што, то бок, ці то сюды ехаць? А, не, трасца, не, я так не поеду, поехал. Хай сабе там будзе і гелікоптер, але ж не. Я не поеду вакол. Гэты аб'езд не для мяне.
Будем спадзявацца, што не гелікоптер перакрыў усю дарогу. Trzymaj się lewej strony. Дык пра што я? Да пра луаз, які ў мастах ездзіў, калі не было паліва у чалавека, каб ён запэў. Ну, карацей, ну, такая вось сітуацыя, такое гаўно. Вось уявіць сабе. Няма на паліва грошай і ўсё. І ён на кожным пагорку. Ён разгоніцца да кіламетраў. Ну, колькі там? Ну, максімум 30 ён разганяўся. Просто вось, каб ускараскацца толькі на пагорак, а далей нейтраль. Вось, і накатикам. І накатикам, на халастых, а то, нават я памятаю, нават было такое, што ён глушыў рухавік. Вось такое, каб накатикам. А ледзь-ледзь ужо там просто на апошнім подыху, амаль спыняючыся, ён ужо даязджаў, заводзіўся, едзе далей на рухавіку. Карацей, вось так вось. Перамяшчаўся па мястэчку. Так, штосьці там блішчыць. Блішчыць. Вось як яны гэта робяць? Яны проста ўбяруць, праязджаюць скрозь іх, ну, гэта чэсна ці не? Не чэсна. Чаму не стаяць? Вот гульня. Не, без гелікоптера абышлося ўсё, бачыце? Мы праехалі. Всё добра. Гэта, карацей, трубы нейкія там везлі. Выкинули по дорозе. Штосьці пайшло не так. Я б сказал, не то, как добра, но вот выдатна не. Так, 570 наперадзе, добра. Уначы будем ехаць, і гэта чакай ранак у нас. Не, гэта раніца. 4:36 раніца. Trzymaj się prawej strony. Тым лепш. Не люблю ездзіць ноччу. Нічога не бачна. Ну что, у тебя корона так и не з'явилася, Анюта, я бачу. Глядзячы на тое, што ты там нешта пішаш. Так дзіўна, што калі заблакаваная дарога, ўсё адно даюць праехаць, а не блокуюць полностью. Ну так. А чаму дзіўна? Што тут такога? Звычайна ж, ось калі ты едзеш па шашы нейкай, так звычайна ж робяць, нават калі там нейкае здарэнне суперсур'ёзнае, але ніколі не перакрываюць усю дарогу. Звычайна нават калі адбываецца штосьці, там прасунуць гэтая машына на адзін бок, усё зафіксуецца на камеру перад гэтым. Вось, і ўсё. Адкрываюць шлях для іншых, каб яны праехалі. Няхай сабе не па левым пасе, па правым, тым не менш, усё роўна даюць магчымасць праехаць. А ў гэтай гульні колькі ты не стой, я памятаю, так праэксперыментаваў, што пад'ехаў, там стаяў гелікоптер, і я проста стаў і прачакаў сотні, мне падаецца. І ўсё роўна гэты гелікоптер нікуды не падзеўся. Вось, дарэчы, распрацоўшчыкі маглі б зрабіць штосьці з гэтым, каб гэтыя перашкоды, якія ўзнікаюць на нашым шляху, каб яны не былі перманентнымі. Jedź prosto. Каб яны там нешта рабілі, нешта перасоўвалі і праз некаторы час давалі табе магчымасць праехаць. Вось так было б. Гэта не багі, не. Так, але... Так, бо з'яўляюцца гэтыя багі, калі скрозь трафік, калі трафік ідзе скрозь гэтыя машыны. Мне падаецца, так і задумана. Так і задумана спецыяльна, каб была магчымасць пераехаць без перашкодаў. Таму што, дзякуй за фолоу, а хто гэта зрабіў? Аврельён, вітаю цябе на канале, вітаю. Дзякуй за фолоу. Бо інакш, я памятаю проста, дзесьці такое было штосьці, што
боты гэтыя, яны спыняліся. Яны рабілі аварыю. Я памятаю, што яны проста ляцелі, што шалёныя, і толькі бэмс, адзін за другім б'юцца. Вось. І гэта было на шашы, я памятаю. Даўно было, можа, год таму. І такім чынам, вось, у гэтым выпадку, яны перакрывалі шлях цалкам. Jedź prosto. Таму што праз іх было немагчыма праехаць, калі яны вось так. Асабліва, калі там аўтобус, напрыклад, ударыцца, а па перашкоду спераду яго сраку заносіць у які-небудзь бок, ці ўправа, ці ўлева. Ён, хоба, перакрывае табе гэты шлях. І ўжо няма магчымасці. А тое, што зараз яны праязджаюць, я ўпэўнены, што гэта было зроблена наўмысна. Так, бо яно ж мае цябе заставіць у аб'езд, а не праз аварыю. Вось гэта так. Каб не праз аварыю мы ехалі, а аб'езд. Нейка кола сабе выдумлялі, каб у нас гэта ўсё булачкі падціснуліся. І мы неяк так шукалі магчымасць паскорыцца. Сэнс таго, што яны робяць гэта абсалютна зразумелае. Ой, выбачаюся. Ты глядзі, нават мандат не выпісалі, што мы на чырвоны праехалі. Ну там быў амаль зялёны, вы ж бачылі. Пусі, ого. Вось гэта назва ў гарадочка, Пусі. Na rondzie ВРВ, ты тут жывы? Як чытаецца гэтая назва? P-O-I-S-S-Y на французскай мове. Пусі? Пасля гэтага стала 50. Так, гэта не тое. Гэта старае нейкае паведамленне ад Анюты на Твічы. Пусі? Значыцца, гэта там твоя былая жыве. Можа быць, можа не толькі твоя была, а ва ўсіх тут была. Пюс, о! ВРВ кажа, што чытаецца пюс. Но не так ужо смешна, правда. Пюсі чытаецца лепш, не падаецца. Чекайце, зараз прачытаю. «500 километров наперед засталося». Так, што было там? Так, што, хлопчукі, чакаем аўтобусы. Так, будзе вельмі цікава. Я лічу, што гэта будзе проста бамбічна. Ось калі зараз у маёй галаве намалявалася, што гэта будзе шмат яшчэ мадэляў, уяві сабе там іман, магчыма, і МАЗ падвязуць. Я ж кажу, калі штосьці падобнае на ЛУАЗ будзе, ядрыць калаціць. Гэта проста подых дзяцінства, разумееце, ў плечы. Гэта проста неверагодна будзе. А што за горад, дзе ты яго знайшоў? Гэты горад мы знайшлі проста на шляху. Глядзі. Так, гэта мы едзем тут. Вось тут мы праехалі, вось ён тут быў. Бачыш, вось гэтае мястэчка? Праязджалі мы яго, і вось недзе тут быў усталяваны знак з назвай гораду. Вось мы паехалі ўверх сюды, знак быў вось тут прыблізна. Вось гэты пюс. Ну ты ж праязджаеш тут не ўсе ж мястэчкі, якія ёсць у Францыі, не адзначаны як мястэчкі. Толькі крупныя гэтыя гарады, лічым, адзначаюцца. А калі ты едзеш, там і вёскі, усе астатнія знакі зробленыя, гэта прыемна, што ты так прыязджаеш і азнакамліваешся з асяроддзем мясцовым. У тым ліку і пюс. Так, выбачаюся. Я
Ты можаш пісаць украінскую моваю, якщо будзе лепей чытаць. Лепей чытаць, вядома, украінскую. Так, я і так, і гэтак. Бо калі я Аврэльён, ты завітаеш на YouTube, там написана мета каналу. Агульная. У мяне трошка стаўленне да расійскай пасля 20-го году сапсавалася. А яшчэ дадай да гэтага 22-гі год і проста хай халера ўсіх заб'е. Так, ну у нас зноў маладзік. Бачце толькі ці ён... І так, ён, слухайце, ён павялічыўся, мне падаецца. Ну, трэба запомніць, можа наступнай ночы мы таксама будзем ехаць, бо у нас яшчэ наперадзе 400 кіламетраў, гэта прыблізна 20 хвілін рэальнага часу, і гэта будзе палова 12-й, то бок мы яшчэ адзін заказ 100% завязем. Ну, паглядзім, калі ночы павязем, то адпаведна паглядзім на маладзік. Ці ён будзе такі самы, ці... Так, сюды мне нельга, а сюды можна. Адпаведна заплацілі, паехалі. Ой, ну няхай людзі пішуць, як ім зручней. Гэта праўда. Гэта праўда. Тут няма ніякага асуджэння. Калі хто піша расейскую, няхай піша расейскую. Тут не да гэтага у нас стаўленне кепскае, не да людзей. Давай так, шчыра. Я з якога места? Ты з Адэсы. Я зараз жыву ў Беластоку, а паходжу з Беларусі, Гродна, калі што. Хоць на кітайскую не разумеем. Толькі калі Анюта ты будзеш перакладаць адразу. Толькі ў гэтым выпадку. Не, ну з тых моваў, што я ведаю, то калі ласка, ангельская, нават трошачку, нямецкая магу, калі што памятаю яшчэ са школы. Базы нейкія, ведаеш, такія агульныя рэчы. Вось, польская, вядома, так, польская, сюды ж, беларуская, украінская, ўсё гэта сваё родное. Так, стомленасць. Палова стомленасці ўжо маецца ў нас. Ну, падаедзем. Ну, раз мы 470 даехалі спакойна, і тут 380. Спакойна дацягнемся да... А куды мы едзем, нагадайце мне? Мы едзем у Лімош, наколькі я памятаю, правда, з Кале. Можна на літоўскую? Я не ведаю літоўскую. Я там 3-4 слова ведаю літоўскую. То бок горш нават, чым нямецкую. Я выбачаюся, не гледзячы на тое, што суседзі, не гледзячы на тое, што былі пад бокам усё жыццё, не гледзячы на тое, што я нават тэлебачанне глядзеў літоўскае, але балцкая мова яна не славянская, і з ёй цяжэй шматкроць. Там усё па-іншаму, там і словы не ўсе падобныя далёка, нават далёка не ўсе падобныя на нашы. Тыпу там коранькам быў, ці штосьці падобнае, каб можна было з нечым атаясамліваць, разумееш, бок, ну, іншая мова, зусім іншая мова. Ну, ўсё, ВРВ пачаў, глядзі ты. Конік Стрэй, вітаначкі, прыемна слухаць беларускую. Мне прыемна, што вам прыемна, дзякуй вялікі за падтрымку. Так, чакай. Ты просто вучыў у расійскай школе? Тое самае я. Не было выбару. З'едź вправо. Я не выбіраў, дзе мне вучыцца. У мяне, калі што, і сям'я ўвогуле ўся была беларускамоўная, дзякуючы бабулі, дзядулі, што я там праводзіў увесь свой час у летам. То я вось так і культуру добра разумею, і паважаю, вядома, і беларускую ведаю на гэтым. На ўзроўні, разумееш, калі ты чуеш
у горадзе расейскую, а потым выязджаеш на вёску і там беларуская, то бок яно неяк складаецца такім чынам, што ты пачынаеш разумець усіх. Не толькі беларусаў, расейцаў, но і украінцаў, і палякаў туды ж. Вось, працей, усё гэта ВРВ з лепасам калі-нікалі перакідваемся, трыгернулі кальбгала. Трасяначка, так, анюта, так. Але ведаеш, трасянка, я таксама зараз у сваёй галаве складаю вось гэтае з'явішча, ці то суржык, ці то трасянка, але ж гэта насамрэч проста механізм прапагандысцкі. Таму што хто б што не казаў, але мова, яна развіваецца, выбачаюся, хтосьці звоніць, трэба праглядзець, хто гэта. Yeah. MD, JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, Joe. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Вось так вось бывае ў гэтым жыцці. Малыя пайшлі ў садочку на шпацыр. Вось. А наш малы, калі што, анюта, трапіў у фонтан. Ён зараз мокры ўвесь. Але там знайшлі яму адзежу, калі што сухую, все такое. Так, калі думаю, на ёй просто думаю, ты не будзеш адпавядаць, калі я будзеш даказаць, але беларускі разумееш, так што ён і твой родны. Дзякуй. Не, ўсё зразумела, Аврэльён. Усе разумеюць. Мы не гэтыя, як табе казаць, прапагандысты ні з аднаго, ні з іншага боку, мы просто людзі. Спадзяюся, ты таксама, просто чалавек. Так, я же такое, што тыя, хто жыве ў Расіі, не разумеюць украінскі і беларускі. Так, ёсць, гэта рэчаіснасць. Чамусьці вось так адбываецца. Дарэчы, тая самая з'ява і ў палякаў. Ім вельмі цяжка прыстасаваць свой слых да беларускай і украінскай. Яны ці робяць выгляд, ці проста сапраўды не разумеюць, як і расейцы. А мы разумеем усё, і гэта падтрымліваю абсалютна. Дэсантнік атрымліваецца в РВ, правда? Ну, кажуць, пайшлі на шпацыр і трапілі ў фонтан. Ну, здараецца, ну што зробіш? Малому, калі што, 7 гадоў, калі хто не ведае, не памятае, але неяк уваліўся, галоўнае, што выцягнулі і жывы. Так. Так, давай паспрабуем прачытаць тое, што ВРВ напісаў літоўскую. Ці я добра памятаю, як што чытаецца, бо ў іх, наколькі я памятаю, чытаецца кожны гук. Там няма ніякіх спалучэнняў, усё такое «ай їс не кальба ір не супранта». А переклад можна вырвать? Что ты там агидное такое сказал? Кайп гайла. Что кайп гайла? Что такое кайп гайла? Гайла я что-то памятаю такое. У голове что-то слово знакомое некое. А вот кайп? Не, вот тайп. Я веду тейп. «260 километров, що нам лететь». Так, зарано пачаў святкаваць на месяц. А што праз месяц нейкі там дзень будзе ў ВДВшнікаў гэтых? У жніўні яны святкуюць сваё гэтае шаленство. Ты не гаворыш, не разумееш літоўскую. Не. Це означає, що я не розмовляю і не розумію. Якщо...
А, ты ж не... Вось яно, што там напісана было. Вось яно што. Кейп гэта як? Другое жніўня, вось яно што. Я ў гэтых святах гранёны стакан, ці штось, шклянка з банка. Такія святы, выбачаюся. Я ў гэтым, слухайце, я часам так задумаюся, што у мяне ўвогуле па жыцці кепска, насамрэч, гэта кепска. Калі ў тваім жыцці ёсць толькі два свята, гэта Новы год і дзень народзінаў, і ўсё. Усё астатняе гэта не свята. Гэта трэба выпраўляць, слухайце. Я ўжо сівавалосы, але трэба хаця б займацца гэтым. Так, Аврельён, марыш пра руль Мозатрак. Ой, а я пра Мозу нічога не чуў. Што за фірма такая? Ты адкуль яе ўзяў? Моза. Я памятаю, быў такі вытворца Момо. Ён рабіў гэтае стырно, каб кіраваць. Я памятаю, што нават калі я працаваў 20 гадоў таму ў краме, якая прадавала гэтае стырно электроннае для гульняў, то ў нас было Мома некая там такая ўжо, бляха, херабора, насамрэч нейкая гульнявая станцыя, бо там быў камплект для гульні ў формулу, потым руль змяняўся, стырно змянялася на тракаўскае, то бок на цягача. Яно было скураной, як зараз памятаю. Ну, вядома, педалі, скрыня бегаў, гэтая вось ручка, ўсё было. Так, у нас паліва бракуе, нішто сабе. Вы прыехалі, блях, паліва канчаецца. 170 кіламетраў. Не, трэба заехаць. Нам трэба заехаць на паліўную станцыю. Так, Раство і Вялікдзень, Раство і Вялікдзень я не святкую. Ілля, ну так, зразумела, што каляды, Вялікдзень, усе гэтыя рэлігійныя, у нас, мы нават у вёсцы не святкавалі, слухай, мы купалі, я нават адзін раз у жыцці толькі святкаваў. Разумееш? Таму, як тобі абгрунтаваць? Бля, там нейкі патч на гулю выйшаў. Гэта, ну, то бок, ты святаш, ты рыхтуешся да яго, правда, там, стол накрываеш, усё такое, але свята лічыцца святам, калі ты адчуваеш нейкую цікавостку, там падаруначкі, нейкае вітанне, віншаванне, вось гэта ўсё адпаведнае, што маецца. І ты адчуваеш, так, мне сюды, вось, што, ну, нейкае хваляванне, правда, калі свята надыходзіць. У мяне такое толькі з двумя святамі. Гэта Новы год. Яны ж каляды зараз, дарэчы. Вось мы калі пераехалі у Польшчу, то мы сталі святкаваць каляды, а не Новы год. І падарункі дзецям даруем дорым заўсёды на каляды. Так, фірма Моза выпусціла руль спецыяльна для Еўратраку і Американ Траку. Гэта штосьці невероятнае. Руль вялізны, як у сапраўднага цягача, з усімі гэтымі кнопкамі. Прышпільна. Карацей, гэта нешта падобнае. Зараз узгадаю, як называецца фірма, якая проста шалее ад гэтых сімулятараў. Блин, голова два уха, ну что такое, что ты будешь рабіць? Ой, усе просто сімулятаршчыкі сядзяць на гэтай вось фірме, бо яны, у іх там комплекты па $1500 каштуюць. Нешта там такое адпаведна неверагоднае. А у мяне геймпад, так, я праз геймпад гуляю. Праз Xbox-авы геймпад ад Xbox One. А во, дарэчы, Філ на ютубе кажа, што ён бачыў гэтае стырно Моза. Таксама яму цікавае, калі што. Фанатек, во! Філ, малайчына, дзякуй, Фанатек. Вось гэтыя комплекты я бачу, што там шалеюць. Яны ж нават спонсорамі сталі Формулы-1 у гэтым годзе, правда? І ў мінулым годзе былі. Там быў дзень-нідзе, я сустракаю на трансляцыях
іх рэкламу, што яны там прасоўваюцца неяк. Logitech не, Logitech гэта не тое. Logitech гэта, вось я табе ўзгадаю свой досвед з таго, што калі я гандляваў гэтымі таварамі, за 2 гады Logitech вельмі дарагая кампанія, але шчыра скажу, што каб нешта верагоднае па якасці выдавалі, то не. А калі увогуле браць геймпады Logitech, то не раю. Лепш узяць штосьці адпаведна за такі самы кошт, але спецыялізаваны. Ой, блядь. Ой-ой-ой-ой. Затрандзеўся, выбачаюся. Адпаведна ўзяць за такі самы кошт, але ад спецыялізаванай кампаніі, якая займаецца, чым Logitech. Гэта будзе лепш. Нават калі ты згубіш у якасці, просто па гарантыі потым змяніць, але досвед, які атрымаеш ад карыстання той ці іншай прыладай, ён будзе лепшы. Бо Logitech гэта заўсёды штосьці такое саліднае, штосьці такое дарагое насамрэч, задарагое. Нацэнка там ідзе просто вах. О, божачак, вітаначкі, шаноўны мой. Я вчора ўвечары пераглядзеў яшчэ раз скетч з рэкламаю кавы. Цудоўна, мне спадабалася. Так, Fanatec то вельмі дарагое, а Mozu бандл $500 за Mozu, вось за гэта, на Чорную пятніцу, можа за 400. 400, чакай, 500, гэта на мае грошы, гэта 2000 злотых. Ну, бляха, гэта дорага. Бо я геймпад разглядаў троху таннейшы, там за 400 злотых, то бок $100, штосьці падобнае. Ну, паглядзім, карацей, як дажывем, то можа будзем штосьці абіраць. Паглядзі на, калі будзе час, трак бандл табе спадабаецца. Добра, пагляджу абавязкова, дзякуй. Так, можаш не ўзгадваць, я за мігод працаваў на карпаратыўке. Ага, жонцы спадабалася таксама. Спадзяюся, не таму, што гэта з асабовага досведу, штосьці падобнае. Так, у нас 38 кіламетраў, добра, а то я бачу, што мы стаміліся ўжо шмат. Дык у людзей штаб-кватэра ў Швайцарыі. А я не ведаю, я думаю, яны кітаёзы. Выбачаюся ўсіх кітаёзаў, якія мяне глядзяць за кітаёзу. Гэта не гэта, без non-offensive, як кажуць у нас у Беларусі. Гэта без нападу. А чаму яны ў Швайцарыі? Сур'ёзна, яны ў швайцарцы самі па сабе? Я таксама, у мяне досвед працы з кліентамі швайцарцамі, і вам, хлопцы, шчыра скажу, не вельмі раю. Вось мне 3 разы мне не пашанцавала. Гэта такія сумнеўныя людзі, просто трэш нейкі. Вось шчыра кажу, які ёсць. Яны пастаянна спрабуюць наябаць просто ўвесь свет. Я кажу, як ёсць, бо яны, вядома, яны паўсюль казалі, што яны просто неверагодна ганарлівыя, яны неверагодна якасныя, просто top of the world, як кажуць. Але, калі справа даходзіць да справы, да грашэй, падаткі, нацэнкі, падыход увогуле да рынку, так, да маркетплейса нейкага. Просто, бля, наёб на наёбе. З гэтага і жывуць, мне падаецца. Так, мы ўжо блізка, мы ўжо тут на месцы. О, дарэчы, мы ж можам тут і адпачыць адразу, калі не будзе замовы. Замовы не будзе, мы адпачнем спачатку, а потым ужо, оп. Так. А чаму гэта недаступна? Ось козлы. Вось козлы. А не маглі ўжо 90 накінуць. Я 700 кіламетраў да вас ехаў, амаль 800. На гэта камеру трэба змяняць. Не хочу змяняць. Давай, зеляней. О.
Готово. Так, слухайте, а Guest Must Flow, ён мне піша таксама, один з трох. Так, ну мы сёння паспеем, а калі 2 кароткіх заказа будзе, то мы паспеем з вами давесці. Вы гэта разумееце, мы зробім з вами 2 дасягнення за сёння, калі атрымаецца так. Хадзем адпачываць. Не скажу, што наябаць, але за кожны еўра усё лайно вытрасу двойчы з'ядуць. Я толькі з адным такім быў працаваў, які за кожны еўра вытрасваў усю душу, але не, глядзі, зараз паспрабую сфармуляваць, каб гэта не было камерцыйнай тайнай, разумееш, таямніцы, каб не выдаць. Што было? Карацей, ёсць прадукт, які мае насамрэч невялічкую нішу у людзей, бо патрэбы не было. Яны, па сутнасці, толькі лічылі, што яны трапяць у яе, у гэтую вось патрэбу, створаць яе. Гэта было звязана з электратранспартам, калі што, так? Ой, як далёка. Ну, паехалі. Хер з ім, з Вены. Мы з Вены паедзем, мне падаецца, гэта будзе апошняе на сёння. Нам трэба ў Вену ляцець. Так. Зараз скончу, толькі пачакайце. Вена, вось яна. Сюды. І што яны рабілі? Яны рабілі наступнае. Яны стваралі прадукт, мы ім дапамагалі ў гэтым, мы рабілі абсалютна ўсё, што ім было патрэбна. А вось усе функцыі, ўсё адладжвалі, ўсё усталёўвалі, дэбажылі і ўсё астатняе. І прайшло колькі? 2 гады. Як найменей 2 гады, а то, мабыць, 2,5 гады. За гэты час ніша, у якую яны спрабавалі трапіць, яна не вырасла. То бок, давай шчыра казаць, і нават не пашырылася агулам, таму што робяць звычайна вось вытворцы гэтых электрамабіляў, напрыклад, як Tesla, яны спрабуюць зрабіць цалкам абсалютна ўсю інфраструктуру. Еўрапейскія заводы пайшлі па іншым шляху. Яны не ствараюць інфраструктуру, яны ствараюць прадукт, непасрэдна машына, якая едзе на электрычнай цяге. Так, але яны супрацоўнічаюць з некаторымі афіляванымі пастаўшчыкамі тых самых установак, якія зараджаюць гэтыя аўтамабілі. І на гэтым, па сутнасці, ўсё. І хлопцы, якія рабілі, вось швейцарцы, якія рабілі прадукт разам з намі, для якіх мы працавалі, яны разумелі, што ніша гэта яна не вырасце, таму што ёсць афіляваныя пастаўшчыкі абсталявання і праграмавання. Яны туды не трапляюць. Вот, і ўсё, на што яны былі годныя, яны проста спрабавалі нас не аднойчы, падкрэслю, наебаць з тым, каб плаціць менш. То бок яны казалі, што нам рабіць. Так, мы гэта рабілі. Вось, а потым яны бачаць, што вось тое, што мы зрабілі па іх заказе, яно не адаб'ецца. Разумееш, то бок за кошт таго, што ніша не расце, кліентаў колькасць не вырасце. І тое, што ім зрабілі, не адаб'ецца агулам ніяк, бо гэтая фіча ім не патрэбна. І ўсё. І пачыналася, да вы такія, да вы сякія, і не будзе камерцыйнаю тайнаю, калі проста падсумую, што напрыканцы, калі мы стаялі на сваём, што, тыпу, у нас усё зроблена па працэсах, па якіх мы дамовіліся, усе дакументы падпісаныя, ўсё ёсць у наяўнасці, і за адпрацаваныя дні яны павінны нам аддаць грошы. Яны проста дачакаліся канца 22-го году. Вось, і на падставе таго, што кампанія беларуская была, так, нягледзячы на тое, што мы ўжо пераехалі ў Польшчу ўсе. Яны проста сказалі, да вы проста зэтнікі, ідзіце нахуй. І кажу, як ёсць. Вось, і нічога не плацілі.
Калі вы думаеце, можа быць, што яны нас кінулі, не кінулі, мы просто падалі судовую покліч гэты, і яны нам сплацілі ўсе грошы, абсалютна ўсе. І дадалі адпаведна на адвакату, на юрыстаў. Вось, але вось гэта быў такі, як я кажу, той выпадак, калі проста людзі апусціліся, ну, ніжэй яшчэ не бачыў, каб хтосьці так апускаўся, каб вось проста так узяць ды абвінаваціць. Пры гэтым ведаючы, што кампанія за свой кошт перавезла ўвесь офіс, усіх людзей, хто хацеў. Так, у краіну, якая не падтрымлівае на вайну і гэтак далей, яны абылгалі проста-напроста. Ну, вось, і гэта, я ж кажу, вось, былі 3 кліенты, плюс-мінус яны паводзілі ўсе сабе аднолькава. Усе яны спрабавалі ў нейкі момант наябаць. Я па-іншаму не магу назваць гэта. Ну, гэта з майго досведу. Грошы да суду аддалі. Не па рашэнню суда, так. Не па рашэнню суда. То бок яны зразумелі, ім суддзя абгрунтаваў, што яны прайграюць справу, і яны аддалі грошы. То бок судовая справа скончылася, гэта называецца мірным пагадненнем. Вось так это было. Так, што за выпадак такі, хто казаў, я праслухаў. Адмотваю назад вожак і слухаю всю справу, якая была. Гэта дзялюся досведам працы з швайцарцамі, таму што вось ВРВ там пісаў, што Logitech кампанія швайцарская, а я да гэтага казаў, што свой фідбэк даваў на Logitech, бо я калісьці працаваў, памятаеш, у 5-м элеменце, у сетцы краму гэтых лічбавых. Вось. Дасудовае рэгуляванне. Можа быць. Не, хутчэй за ўсё дасудовае пагадненне, яно называецца. Все ж такі гэта ж пагадненне, правда? А швайцарцы не хочуць праясніць за сваё маўчанне? Што ты маеш на ўвазе? Якое маўчанне? Наконт вайны ты маеш на ўвазе, што ўся Швайцарыя. Хазе, ведаеш, што яны робяць? Вось так вожак яны робяць. Вось гэта я 100% ведаю, што яны робяць. І падкрэслю гэта, блядь, і руку дам на адсячэнне. Яны, каб паказаць сваю прыхільнасць да дэмакратычных каштоўнасцяў і падтрымку Украіны, яны робяць невялічкі данат. Вось там, хто багаты, той 1000 еўра ці 6000 еўра, але яны гэта робяць. Вось я ведаю прыклад, што яны зрабілі аднойчы толькі за 3 гады. Вось яны адзін раз зрабілі і ўсё на гэта. Усё. Яны нібы нейкую індульгенцыю сабе купілі, набылі сабе, там павесілі на сцэну, усё, яны падтрымліваюць. Пры гэтым пры ўсім я ведаю, асабіста ведаю вось чалавека, з якім мы працавалі з імі, з швайцарцамі, але ён не швайцарац, ён расеец. Расеец, які выехаў ужо, мабыць, яшчэ да 14-го года ці ў 14-м годзе, я не могу сказаць дакладна, але ён выехаў з Расіі, калі вось Крым адбыўся 100%, ён ужо быў эстонцам, у яго быў пашпарт Эстоніі. Ён мае нерухомасць у Нямецчыне, у Швайцарыі, і вось калі здарылася вайна, ён усю сваю маёмасць аддаў на патрэбы уцекачоў. Разумееш, што бок ён фактычна лічыцца швайцарцам, гэты чалавек. Так, можа недзе там яго ў прыклад і ставяць, але па факце ён расеец. Ён і беларусам, дарэчы, памагаў. Я памятаю, як ён там казаў, што сёння ў яго начуе начлег бярэ беларуская сям'я, то мы з імі сазвоньвались. Вось. Ну, таму што мы з ім размаўлялі, і такі ён ззаду яго проста праходзіў, і такі, о, дарэчы, вось ваша сям'я, тыпу, едзе ў Партугалію на ПМЖ. Уцекачы таксама, то мы тут размаўлялі з мінчукамі. То бок, ну, чалавек проста разумее, што вось такі час і такое лайно здарылася ў свеце. Містер Фінкер, вітанашкі. Так, у нас зараз будзе вельмі доўгая подорож, 1400 кіламетраў, за ўжо 1300 заставалася, будзем начаваць па дарозе. Мне падаецца, гэта будзе апошняя дастаўка. Паглядзім, як хутка мы справімся, але мне падаецца, гэта будзе каля гадзіны.
Будзем гэта ўсё весці. Калі гадзіна, то на гэтым мы скончым, мне падаецца, бо будзе 12:45. Вось, і я стамлюся хутчэй за ўсё. Звычайна я стамляюся. Хто гэта, аб кім размова? Не, ён не публічны чалавек, ты яго не ведаеш. Ён проста знаёмы з працы маёй. Ну так. Ну так выпадкова пазнаёміліся з ім. Вось. Ён, па сутнасці, быў маім заказчыкам. Па сутнасці. Вось, але потым змянілася шмат. Clock's ticking, time is over. Before you know you're older. So sober, alone, look, you getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the Ну што, выцісні з сябе 140 ці не? Цягач. Сканія, давай. 130. Шлях добры, я бачу дарогу добрая. Ты мусіш 132. Колькі у нас было? 100... Ой, я не памятаю, колькі было на роўнай дарозе. 137, 136, 134. І пайшоў паварот. Давай, леці. Здуўся. 134, караці. Trzymaj się lewej strony. before you know you're older. You getting my cold shoulder. No closure, I'm colder. Все, троху вверх, 130. Clock's ticking, time is over. Не, Вольва лепш. Вольва такого не дазваляла сабе. Getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. О, я ведаю, слухайце, калі будзе гадзіна сапраўды на гэты шлях у нас, то мы сабе проста напрыканцы купім новы трак. Вось што я хачу зрабіць. А то бачыце, 131 і ледзь там гэтая сканія цягне. Няблага яна выглядае знешне, вядома. Але я пакатаўся на мане зараз. Clock's ticking, time is over. Я б сабе набыў манам. You're older. So sober, alone, look, you getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. You getting nothing, Joker. Trzymaj się prawej Ech. strony, a następnie А так добра ехалі, слухайце. zjedź w prawo. Да з'язджаю я, дзяўчыны. Бачыш? Skręć w prawo. Дождж пайшоў. А я ляцеў 130 на фуры. Гружоны, нішто сабе. А уявіце, каб панесла. Ух, быў бы палёт. Не пусціш, правда? Ну, вядома, ты не пусціш. А калі не пусціш, то мы самі пролезем. Ха-ха.
Так, дождя нема? Дождю нема, добра. Можно лететь? Давай, педалю подлогу полетели. А где мы едем зараз, до речі? У Німеччині? Мы так хутка выехали з Чехії, ці, де ми там були? В Празі, мне подає... Не, у Вені ми були. У Швейцарії ми були. Хутчэй за ўсё мы яшчэ па Швейцарыі ездзім, таму што аўтабаны не такія больш шырокія. А, ён на тым баку стаіць, добра, хай стаіць. Ай, прыгажосць. Так, нагадаю, слухайце, па дасягненнях. Вось гэтае дасягненне Gas Must Flow, яно апошняе ў Францыі. Усе астатнія дасягненні, яны не тычацца Францыі. І мы, калі што, ужо на наступным стрымы дык 100% мы скончым. Калі пашанцуе, то можа і на гэтым скончым. Паглядзім, што там будзе у нас з заказамі, што будзе з рэальным часам на сканчэнне, да сканчэння стрыму. Вось. І ўжо на наступны такім выпадкам мы поедем у Іберыю, так званую, гэта Іспанія, Португалія. Будзем там выконваць усё гэтае, даследаваць мапу, глядзець на акіян Атлантычны. Ніколі не бачыў гэтай гульні, дарэчы. Не ездзіў там. Што мне з Іспаніі? Я максімум у Барселоне быў пакуль што. Падаецца, толькі ў адным мястэчку. Так што будзе больш-менш. А што гэта будуецца тут проста пасярод шашы? Гэта што такое? Каму тут што спатрэбілася? Каля паліўнай станцыі. Незразумела. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. 940 наперадзе. Ух, ще довго, довго, довго. Есть адчуванне, што мы ўсё ж такі выехалі у... Так, ось там Франкфурт быў на знаку, то бок мы недзе ў Германії ўжо давно едзем. Але
Ведаеце ж чаму здзіўляе гэта, таму што ж Швайцарыя яна ж мяжу мае. Кройц-Нюрнберг. А праз мяжу я не памятаю, кому праязджалі. У іх што, няма мяжы з Германіяй? Таму што з Італіяй 100% была мяжа. З Францыі таксама была 100% мяжа. О, 136, дарэчы, разагналіся неяк. 135 пакуль што. Зараз будзе дарога ўніз. 137, 8, не, 9, но 40, давай. Ёсць. Оба. І адразу 135. Карацей, толькі калі скінуць з нейкай вышыні, то наберэ 140. Так. Тут нейкі востры паварот, мне падаецца. Я лепш скіну. Trzymaj się lewej strony. О, цягнік. Ну, калі што, мы палову адлегласці праляцелі. 1800 зараз. Ах ты, паскуднік, ты паглядзі, што зрабіў, а? Так, 600 километров амаль што праехалі. А колькі там было? 1400, значыць 500 километров праехалі. Так, по одометра. І колькі гэта у нас палова стаміны? Добра, значыцца яшчэ на 500 нас хопіць. Да, адпачынку маецца на ўвазе.
Усе заціхлі ў чаціках. Праца наваліла хлопцам і дзяўчынам. А нам яшчэ 670 кіламетраў пілякаць. Працуеш паралельна. Гэта добра, Божачак, ухваляю. Шмат апошнім часам працы ў цябе? На супорце, мне падаецца, з гэтым вогуле трабла. Яно плынямі павінна быць, мне падаецца, ці не прадыхнуць, ці вогуле нічога. Заўсёды ёсць што рабіць, я гэта памятаю. А як у цябе, дарэчы, з гэтым з становішчам, калі ты там шукаў працу новую, ўсё такое, мінула гэтая крыза, ці яна вісіць яшчэ? Вырва ёсць такое. Гульні для дарослых. Жонка купіла цікавую швабру з вядром, яка сама сабе мые. Тыпу яна адціскае ў вядры гэтую анучу, ці што? Нічога не мінула? Боже, ну як ты жывеш так у такім стрэсе ўжо колькі месяцаў? Ты дзеля гэтага ў Германію ездзіў, каб адпачыць ад гэтых думак? Спачатку цяжка было, потым прызвычаюся. Так, скінуць хуткасць, бо зараз не ўпішуся. Як у тым анекдоце, Не, мікраклімат для мяне даволі важны. Вядома, калі б не было альтэрнатывы, то прызвычаюся, але шукаў бы. Я, можа, неяк ужо казаў, што для мяне праца, яна заўсёды складаецца як найменей з 3 складнікаў. Гэта калектыў і умовы працы, калі іх можна так назваць, адносіны з калектывам. Адносіны з кіраўніцтвам таксама сюды ўваходзяць. Вось, і зарплата. І вось калі яно так збалансавана больш-менш, яно не мусіць быць там на 100% задаволенасці ўсё. Яно мусіць быць толькі збалансавана. То ўсё добра. Ну, вядома, ёсць там ніжэйшы паказнік, які нельга перакрочваць панізу, бо ўсё ж такі сям'я, ўсе справы. Дзеці не зразумеюць гэтага. В Германії не адпачываў, а таксама працаваў. Коцікаў ціск. Ты працаваў ціскателем коцікаў? Я правильно зразумеў цябе. Там 2 аддзялення для вады, зараз будзе тэставаць. Поспехаў вам у тэстах. Але сапраўды, так, лялькі, забаўкі для дарослых, гэта новая швабра. Гэта, ведаеш, у мяне будзе падобнае адчуванне, калі мы нарэшце станем больш заможнымі і вытрацім грошы на робота-пылесоса. Мы таксама за ім будзем назіраць, бо ў нас яшчэ 2 каты ёсць. Вось, таксама будзе цікава, як яны будуць адносіцца да гэтай прылады. Будуць на ім катацца, не будуць, што яны ўвогуле з ім будуць рабіць, ці будуць хавацца па ўсіх шчылінах, якія яны знойдуць. Але вось мы вось не паверыш, але мы нават зараз у нашай кватэры купляем мэблю, каб яна пасавала дзеля таго, каб гэты робот пад ёй пралазіў, каб не было такога, што ён проста недзе ў кут не пралезе, і там застанецца гэтая поўсць, якую каты раскідваюць. Бо, шчыра кажучы, гэта так заёбвае. Штотыдзень убіраеш, бляха, і поўны пыласос гэтай поўсці. Выкалупваеш потым з мяху.
Ну, там мне не мех, у меня для гэтага, для смецця, а бляха, які заход сонца прыгожы. Гэта, ведаеш, ВРВ можна зрабіць, зарэшце, такі самы ролик, як у цябе на тиктоку з Еўратраку, толькі не пиздеть, вядома, а под музыку просто назіраць за заходом сонца. Так, таксама думаеце пра такое, але ўжо купілі на акумулятары Samsung. Ой, вельмі зручна. Лепей за звычайны... Ой, чакай, зараз я паверну і прачытаю. Бо яшчэ крыху і ўсё, і ў плот уляцеў бы. Так, сюды, о. Звычайна за сабою таскаць. А, ты маеш на увазе гэта тыпу ручкі, такі, як папулярны гэты Dyson быў, правда? Такого кшталту у вас. Зрабіць на шортс? Так, зраблю. Трэба будзе толькі... ну, можа, караценечкі. Нейкі выдам. Каб без размоў было. Як Dyson. О, зразумела, мне жонка пра такі казала таксама. Казала, што ты пахацела б такі мець, але ж мне падаецца, гэта ўсё маркетинг. Ты ведаеш, такая вытрата грашэй. Тым больш, што мне падаецца, гэты Dyson, ён ж там каштуе, блядь, крыло ад самалёта. Не за $900, во-во-во. Во, я пра гэта і думаю зараз, што... Можа, калі-небудзь, як я кажу, калі заможней станем, вось, калі ў нас будуць грошы на гэткія рэчы, то, вядома, мы купім і... О, паляцела нешта. Вось, то купім абавязкова. І робот будзе, і зменім тое, што зараз стаіць у нас у шафцы. Samsung добры, смокча цудоўна і каштуе 250-270. 200 гэта 1000 злотых прыблізна. Добра, зразумела. У мяне, калі пра тэхніку казаць, я сабе набыў, вось, быў час, калі без тэлевізора сидзелі. А малы ў мяне вельмі захапляецца ютубам і ўсім такім, карацей, каб не дурую галаву, а глядзеў тэлевізор, мы пайшлі і купілі другі, малы. І купілі, дарэчы, Samsung. І вось, насамрэч, я нешта не вельмі задаволен. Такі сабе апынуўся. Я меркаваў, будзе лепш, але ж як ёсць. Карацей, не купляйце самае таннае, купляйце нармалёвае. Я вось за гэтае часам сабе грызу. Тише, што ж ты так разогнаўся, ёб твою мать. А, тут схіл, хіба што ўніз, таму ён так ляцеў. Вось, я часам сабе грызу за гэта, што... Ну, такі чалавек, я люблю карыстацца добрымі рэчамі. І я лепш насамрэч пачакаю і куплю добрае, чым набуду адразу вось сённяшняе, але тое, што мне пасуе да кішэні. Больш таннае, а потым будзеш мучыцца ад таго, што незадаволены якасцю ці тым, як яно працуе. Jedź prosto. Ой, бляха, у нас хутка трэба на начлег недзе уладкоўвацца. То я еду. Ну, не халера не доеду. Так, ну ось хутка у нас будзе начлег. Спынімся і адпачнем. 350 километров мы не перадолем. Каб было 200 зараз, ось было б 200. Так, я бы скокнуў, я б рызыкнуў і даехаў бы. А так прыйдзецца адпачываць на гэтым шляху. І, дарэчы, 12:11. Ну, гэта азначае, што мы яшчэ што-небудзь адвязем. Хутчэй за ўсё. Калі будзе 30, ужо не, ужо просто зробім сабе не перапыначак, а як яго. Хаця можна будзе паспрабаваць знайсці. Усё ж такі
трэба адвесці 3 разы, а не 7 разоў, як я казаў. Хлопцы, вы як гэтае, што за піцэрыя тут дастаўка нейкая? Вы як бы-небудзь, я не ведаю, рассасіцеся, разыдзіцеся, што-небудзь зрабіце, а? Але вось так, як вы едзеце, гэта не... Мне такое не пасуе. Пратэстую. Так, мы пачырванелі, не страшна, там наперады нас чакае адпачынак. Вось давай, педаль у падлогу, тут засталося кіламетраў 15. Карацей, крыху засталося. Так, трэба трымацца левага боку, там я бачу пазначкі гэтыя. Пазіхай, як заўсёды, так салодка. Зараз і я пазіхаць пачну ўжо. Есть такое адчуванне. Чакайце, вожачак, чакай. Зараз. Ось так, паварот адбыўся. Гатовыя. Так, злева нікога няма. Так, я таксама пазяхнуў зараз. Ну, блях, у мяне нядаўна было, божа, у мяне такога не было вельмі даўно. Вось, як ёсць, кажу, я ўжо прыблізна 7 гадоў працую ў айцішцы, і з гэтага моманту не бярэм ва ўлік фрыланс, дзе я працаваў па начах. Гэта мы не будзем абмяркоўваць, як той момант, калі ў мяне згубілася вось гэтая пастаянная стомленасць, калі ты хочаш спаць, бо калі працаваў там у гандлі, вядома, што трэба быць у офісе а 9, а 8, ну, дзе калі, а можа быць нейкі тэндэр, маць яго, як я памятаю, у Віцебскай гэтай, у Віцебску непасрэдна, у самім Віцебску было. Это просто нават не уяўляеце, які трэш. Што мне трэба было устаць, каб даехаць на тэндэр о 9 раніцы. Давай. Ты мне... О, выдатна. Я уставаў. Ой, я выязджаў без 20 хвілін, 2 гадзіна ночы. І ехаў у Віцебск з горадні. Для сяброў украінцаў гэта прыблізна было 650-700 кіламетраў. І о 9 ранку мне трэба было там быць. Вядома, што завод быў такі, на якім я працаваў гандляром. Быў такі, што гатэль яны не кампенсавалі, таму без гатэлю трэба было ўсё гэта рабіць. Ну, карацей, вось такія справы. І зімой. То бок паехаць і паспаць у машыне было немагчыма. Так, што там у вас за такой цікавасці? А, вы пра балы гэтыя. 225. Прыходзіць Лукашенко да праўладных айцішнікаў, пытае, як там праца пад новай аплікацыяй, над новай аплікацыяй для ўраду. Яму адказваюць, зараз пратэстуем, і потым паглядзім зноў пратэсты. Мне падаецца, там вочы будуць уже дзёргацца. Калі яму пратэставанне будуць распавядаць. А глядзелі, учора глядзелі, па гэтых нашых беларускіх каналах пайшло яго прамова, як ён там пачвара гэтая рыгае ў наш бок пастаянна. То яму не тое, гэта яму не тое, тая паскуда, блядь, і ўсё астатняе яму. Хто там яшчэ ў яго былі, карацей, такімі словамі ўжо выборнымі хаяў. О, бля, чалавек АП гэтае трымае як доўга, правда?
за колокольцы. Так ужо прыціснула яму з 20-го году. Все пакой сабе не знойдзе. Дзед забыўся выпіць заспакаяльны. Ну, да там, мне падаецца, яму вось я ўбачыў па эмоцыях і па тым, што гэтаму чалавеку не тое, што каб заспакаяльна ў таблетках павінны даваць. Ён проста павінен хадзіць з капельніцай пастаянна. Ведаеце, як гэтыя бляха на крэселках, якія катаюцца, такія з кіслародным гэтым балонам ззаду, і такая там трубачка пад носам у яго. Вось штосьці падобнае, але каб пастаянна яго так трымае гэта ўсё. Мне падалося вось нават, магчыма, не падалося, што яго аж трасе у некаторыя моманты. Можа, гэта нейкі там старчаскі гэты трэмар ці штосьці, ну проста піпец. Такая ўжо пачвара з'явілася, ага. Просто вылезла натуральная. Ён просто не можа паверыць, што гаўно насамрэч не мы. Вось я гэта бачу такім чынам, што ён, прывыкшы да таго, што ён можа па усіх СМІ казаць на чорнае гэта белае, ну давайте так шчыра казаць, што шэрыя нейкія рэчы, яны белыя. І такія людзі, ну хуй з табой, хай будзе белае. І ён настолькі да гэтага прызвычаіўся, што за тое, што адбылося ў 20-м годзе, і людзі яму не даруюць, і ўсё такое. А ён не можа паверыць у тое, што яго не атрымліваецца. Ён проста... Вось ніяк. Собака такая, фу. Алексем, голова трасецца, вітаначкі. Не тое слово, мне там і рукі трэсліся, і плечы, мне падаецца, трэсліся. Ну, крацей. У нейкія моманты ён там з нагі на нагу пераступае, таксама я заўважаю, што яму так няёмка ў гэтыя моманты. Ён так перажывае гэтае. Я ж кажу, што недзе там за паўгады таму, хто расце рабіў з нашых хлопцаў відэа, ці то Часнык, лайв гэта так, і Вулін. Мне падаецца, што ці то і Вулін, ці то хто з такіх блогераў, ці мелказёраў, не ведаю. Вось, і яны краналіся гэтай тэмы, і сапраўды ўражанне, што вельмі шмат беларусаў, вялікая колькасць беларусаў, яна гэтую сітуацыю адпусціла, яны прызвычаіліся, яны пачалі жыццё новае, з'ехалі з краіны гэтыя паўмільёны ці колькі, можа больш ужо гэтых чалавек, і пачалі сваё жыццё, а гэтага ўсё не адпускае. Проста гэты вусаты, ён стаіць на сваім проста, бляха, і не можа ніяк, вось, не адпусціць. Але хіба што ён толькі ў зямлю пойдзе ўжо, мне падаецца з гэтым. Яго ўжо ўсё, да канца дзён яго. Так, чалавек прысвяціў гадзіну, каб распавесці, як яму на нас усё роўна. Во, ВРВ, залатыя словы, правільна, так і ёсць. І гэта на працягу апошніх 2 гадоў ўжо дзеецца. Ось 24-м, як пачалося, яны ўсе проста равуць з усіх крыніц, што ім усё роўна, што мы абы што. Вось, і такое адчуванне, што яны не тое, каб нас спрабуюць у гэтым пераканаць, але сабе. Разумееш? Мільён з'ехаў. Ну, не, калі ты кажаш толькі пра заходні бок, мне падаецца, гэта занадта многа. Хаця я, шчыра кажучы, апошнюю статыстыку бачыў напрыканцы 23-го года. Я не памятаю, каб 24-м дзесьці я бачыў, сколькі з'ехала, куды. Але калі улічваць, нагадаю, што шмат хто у 20-м годзе з'ехаў-то не ў заходні бок, а ў ўсходні, то гэта, мне падаецца, менш. Па маіх падліках 1,5 мільёны з'ехалі хто куды. Хто ў Расію, хто на захад, але вось прыблізна так. Так, 113 засталося. Мы ўжо хутка давязем наш груз. Так, 12:21. Так, ну, хіба што о 30-й хвіліне мы і давязем. Там будзем вырашаць, ці павязем мы. Паглядзім, ёсць штосьці з замоваў, каб завесці. Галоўнае, каб яно было кароткае. Бо не хочацца да 14 гадзіны гуляцца. Хочацца троху раней скончыць.
О, гелікоптер цягнуць, нішто сабе. А што, сваім ходам не даляцеў бы? Як у нас сёння з надвор'ем? Так, у нас спёка. У нас усё кепска. Учора было 29-32. Ну, у залежнасці ад таго, калі нос на двор высунеш. Але сёння абяцаюць яшчэ больш. 33. Учора абяцалі 29, калі што. Але было больш. Сёння абяцаюць 33 і мяркую, што будзе да 35 лёгка. Паглядзім, колькі там будзе, але я пакуль што завесіўся. Мне не спякотна, даволі душна ў хаце, але не тое, каб добра. Я не люблю гэтую спеку. Гэта не тое. Я за гэтага не люблю, дарэчы, і адпачываць, вось калі мяне жонка цягне на поўдзень кудысьці, дзе спякотна бывае. Я памятаю, вось калісьці мы паехалі. Ай, дзе ж мы былі? Уже не памятаю, дзе былі, але дзень, увесь дзень мы пад сонцам лазілі. Блядь, гэта горшы дзень у маім жыцці быў, я так кажу. Нягледзячы на тое, што ёсць грошы і на халодныя напоі нейкія, і на ваду, і ўсё такое. Але спёка, фу. Лепш, каб было халадно, на мой погляд. Можна зайсці ў такім выпадку ў рэстарацыю, ў кафе нейкае, сагрэцца, з'есці што-небудзь, выпіць і гэтак далей. Але калі спёка, бля, не ведаю, куды хавацца. Так, давезлі. Зразумела, у нас приблизно 20% зараз 30 стомленасці. Ну, калі будзе хуценькі заказ, то мы можам яго выканаць адразу. І будзе выдатна, калі так атрымаецца. Калі не, то падумаем, што рабіць. Калі прахалоды, то лепш. Ну, яна неяк, ведаеш, яна лепш пераносіцца. Ці то гэта з-за таго, што белыя? Як чалавек, у сэнсе белыя. Вось. Можа, цемнаскурым-то лепш. Вітаначкі табе, вітаначкі шаноўныя. Можа, цемнаскурым лепей і калі наадварот, вось такая спёка. 30-40, ну. Але вось мне, як прадстаўніку белай расы, мне лепш, каб было прахалода. Вядома, плюс 15 улетку. Такое сабе. Але вось, на мой погляд, калі б было 21, было б ідэальна. 21-25. Больш не трэба, больш не прашу. Так, па люстэрках глядзім. Што ты? Ось так. Спыняемся, аддаем. Гэта наша другая. Ёсць 2 з 3. Значыцца, а куды мы прыехалі, хто мне нагадае? Мы так далёка ехалі. Ле Хавр. Мы ехалі ў Ле Хавр. Трэба зараз толькі паглядзець, пракантраляваць гэты момант на световой мапе. Да, у Ле Хавру. Гэта Death Stranding 2 на ПК? Не. Не. Гэта не яно. Гэта не яно. Нават не дамка. Нават не дамка. Стой. Сюды. Так, фрахт-маркет. Нам трэба знайсці яшчэ раз Эко. І нічога няма, ты паглядзі на гэтае. Ну давай, пад'едзем. Давай, драйв. Чакай, пакажы мне мінімапу. Тут жа зона адпачынку ёсць? Ёсць. Так, хадзі сюды. Нам трэба будзе зараз катацца тут як ёлупам.
дурним по дорогах. Ось сюди. І сюди. Отпочиваем. Так, хочу на полночь Канады. У Юкон. Ого. Ого. Ось гэта цябе пацягнула ў снег. Так. Еко. Ой, ЕЦС, гэта не тое. Бардо. Ой, блядь, Гамбург, Бардо. Не, гэта далёка, хлопцы, я такое не пацягну. Я такое не пацягну, нягледзячы на тое, што аж на 102 тысячы. Яно так добра каштуе, але занадта далёка. А давайте мы зробім трохі хітрэй. Мы пойдзем спаць яшчэ раз. Можа нешта з'явіцца. Там узімку вельмі холадна на Юкане. Ну. Калі казаць пра холад, то я упэўнены, што менавіта там людзі ведаюць, што такое холад. Гамбург, Бардо. Ой-ой-ой-ой-ой. Нема заказу. Давайте так, давайте мы будем менять з вами трак сёння. Ужо скончым мы гэта на наступным стрымы. Вось, і пакоцім тады па Іберыі. Хаця, чакай, мы можем вот што зрабіць, ведаеце? Вядома, што вы не ведаеце. Мы можем узяць вось груз, які важыць да халеры. Бо у нас гэтае дасягненне, якое вы бачыце на сваіх экранах злева ў версіі, яно акурат такі пра гэтае. То бок нам трэба паркавацца. О, тое, што трэба. Толькі, ага, Швейцария. Не, можно без Швейцарии. Крыласочка. Мне б... О. Давай сюда. Даугавпилс и Резекне. Все, полетели у Даугавпилс. Мы памяти там с парковкой. Так, you bet I can pack it. Ось так воно виглядаємо. Так, шукаємо гараж у Даугавпілсі. Де ти? Дортмунд, ось воно. І нам треба буде запаркувати його. Оверсайз, груз любиш, добре. Первый гуморист. По старой украинской традиции обовязково поедешь в Канаду. Скрэнь влево. Вось, і мы зараз адвязем гэты каротенькі маршрут Скрэнь вправо. і зменім сабе трак на мана. Як вам план? Ухваляеце? Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Ренат, мы штосьці пацягнем з мэблевай фабрыкі? В сэнсе? Да давай уже. Трак Стэнк Уэрфілд. О, мы адпачылі нават. І нас заправілі нават. О, цудоўна. Табе для гэтай ачыўкі трэба колы весці? Не абавязкова кола. Усё, што мае пазначку вось гэтай на двагі. Карацей, зараз покажу, дзе што. Ну давай уже хутчэй, ну заенчыў. Хваліцца ён тут пачаў мне. Ой, чакай, дзе тут Upgrades, View Images, вось сюды, калі перайсці. Во, бачыце, вось гэтае вось важненька было. Вось. Heavy Cargo. І ўсё. І мне трэба проста запаркаваць яе.
Я вельмі спадзяюся на тое, што там паркоўнае месца яно будзе добрае, а не абы якое. І колькі там? 1000 досведу. У мяне прыблізна зараз 500 было там плюс-мінус. Skręć w lewo. Паглядзім. Не, мы гэта рабілі, дарэчы, на мінулым стрымы, ці па-за мінулым стрымы, я вез... што я вез? Нешта малое я вез, але у гэтага было вось гэтая значка цяжкога груза, і все, пісаліся. І яно пайшло ў залік. Мы паркануліся, яно пайшло ў залік. Я звярну на гэтую увагу. Jedź prosto. А уяві ІРЛ з канвоем. У канвой ехаць маеш на ўвазе, вось каб хтосьці быў спераду, а хтосьці ззаду на цягачы. ИРЛ in real life. Ну, такая специфичная праца, я не ведаю. Я, вядома, змог... Ну, что такое? Ну, поехали, ну, хлопче, ну. Эй! Бля, ну ты поглядзи на яго, ну што ён робіць? Ну, поехали! Дурны ці што? Кепска, што яго абагнаць нельга. І самому давесці груз без ягонай дапамогі. О, глядзіце, чырвоны аўтобус стаіць, такі самы, які мяне ў мастах вазіў, не? Ну, гэта не ЛуАЗ, але... Вот такі, падобны, слухайце, адзінае, што такі сучасны больш-менш, але па памерах адпавядае таму ЛуАЗу, які возіць людзей з 60-х, 70-х гадоў ў мастах. Цягач суправаджэння. Я не супраць быў. З вілейкі, ну. Вілейскі кіроўца, 100%. Дарэчы, вы заўважылі, што мы сёння узбагаціліся ажно на 8 мільёнаў $. У нас быў 171, а зараз ужо 179,7. Дзе б тыя грошы зняць? А можна гатовкаю нейкай сабе. Хоць ад сотку, калі ласка. А то вельмі бракуе, Ведаеце, штодзень прачынаюся і бракуе мільёна на рахунку. Я б неяк шчаслівейшы прачынаўся б, калі б гэты мільён быў на маім асабістым рахунку. Магчыма, лепей прарвецца рэйс. А я рабіў так, памятаеш, можа, мы рабілі нейкае дасягненне, звязанае з Heavy Cargo, з цяжкімі грузамі гэтымі, і сітуацыя ўзнікла, што ён затупіў на коле. Прыблізна вось такое коло, як гэта, толькі там было 2 пасы непасрэдна на коле, на кальцы гэтым. І ён затупіў, таму што хтосьці з мобаў, мы знак толькі што перакулілі, та нічога, перажывуць. Хтосьці з мобаў выехаў на кальцо, убачыў каля нас паліцэйскіх, спыніўся на гэтым кальцы, а вось гэта ўжо з пасачкамі ён не можа выехаць, калі перашкода стае, ён крацей стаў, і ўсё. То мы яго аб'ехалі, праехалі кіламетраў 20, і папярэджанне ўзнікла, вам трэба павярнуцца. Вось. Яно там, тыпу, запампаваць мінулае захаванне.
добра захоўвай. І ён такі хоп, мяне на гэтае кольцо павяртае ззаду вось гэтага хлопца, і ўсё. І у тебя альтэрнатыва толькі адная, каб скасаваць замову ці стаяць, чакаць неведама чаго. Jedź prosto. То бок я так сабе падумаў, што, магчыма, ліміт нейкі стаіць на адлегласць ад гэтага вось суправаджальніка майго 20 кіламетраў, 20, 30, 50, нешта падобнае, але потым я яшчэ перавяраў у горадзе так падобнае. І там гэтае спрацоўвала хутчэй, тому што мне было каля 7 кіламетраў да кропкі, дзе я магу аддаць груз. Вось, я ўжо не памятаю, гэта было на стрымы ці не, але было. Вось, і яно не давала, то бок я толькі аб'язджаў яго, накіроўваўся на кропку аддачы груза, і яно мне такое адразу хоба, а ну павяртайся, ці скасоўвай увогуле паездку. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. I know I'm not easy. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby you're still mine. And now we have the best times, no matter Добре, протягнули. Так, 52 кілометра засталося. there's nobody I'd rather choose. Ну, калі ўсё ўдасца, будзе цудоўна ўвогуле. І адвязем, і досвед заробім, і зменім сабе цягач. І на наступным тыдні ўжо будзем на мані лётаць. Баршчавік, паглядзіце, колькі яго расце тут. А вы ведаеце ж пра гэты баршчавік хоць што-небудзь, ці не? Адкуль ён узяўся і чаму ў такой колькасці ён з'явіўся вось проста у прыродзе, калі так можна сказаць. Гэта мне падаецца ўвогуле як найлепшы прыклад бязглуздасці савецкага ўраду. «31 застаўся. Цудоўна. Даволі хутка, гэта прыемна. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Так, тут трымацца лявей, каб знак не зачапіць. Zjedź z ronda. Шыкоўна. Што ж, гэта ўсё москвачы падсуецілі, маскалі маеш на ўвазе падсуецілі? Я не ведаю, хто там быў, дарэчы, па паходжанні, дзе ад чаго, але гэта менавіта тое, што усю сістэму савецкую склала і характарызавала, як яно было. Інвазіўны від, які планаваўся як корм, ну, так і ёсць. Проста нейкая пачвара, навуковец, пра які, дарэчы, ёсць цудоўны твор у беларускай літаратуры. Памятаеце пра гэтых свінамамантаў? Навуковую працу пісалі. Вось такі вось навуковец, які сказаў: «А глядзіце, бляха, у нас у Расеі пад такім-то вось мястэчкам, горадам расце баршчавік. І нічога гэтага яго не бярэ. Вось мы яго паліваем, мы яго вырубаем, але нічога не бярэ. А давайте-ка мы яго на корм прыстасуем». І, карацей, яны яго прыстасавалі па дакументах. Усё гэта прайшло праз раду. Яны пастанавілі, гэтая рада, якая не разбіралася ўвогуле ні у якіх сапраўдных рэчах, каб выявіць, што проста схлусілі гэтыя навукоўцы ў двухкоссі.
Вось, яны гэта ўсё падтасавалі, усе гэтыя вынікі тэставанняў. Do skrętu w prawo. Блядь, там заезд такі крывы, я ўжо бачу, што будзе складана. Ну, троху павошкаемся. Гэтае самае. І крацей. Пачалі распаўсюджваць. А па меры Савецкага Саюза вы сабе уяўляеце, я спадзяюся, што яны пачалі гэты баршчавік высаджваць па ўсёй краіне. І ў Беларусі, і ва Ўкраіне, і ў Казахстане, дзе толькі не было. І гэта дрэнь, яна ж проста бескантрольна пачала множыцца. А па факце аказалася, што яна непрыдатная для кармлення. І ўсё. І вось зараз ты едзеш у Еўратрак сімулятары, Cali zdrowy. бачыш, што на ўзбочыне расце баршчавік і разумееш, што гэта наступствы проста савецкага ўраду. Што? Які джоб-офер? Чакай. Мне трэба проста завесці. Ой, божух. Мне нават не трэба тут нічога ім пісаць. Ай, глядзіш ты, мы будзем проста носам станавіцца, цудоўна. Мы не будзем гэта... Пачакай, а як яна нам досвед налічыць за тое, што мы паркануліся? Ты сур'ёзна? Ах ты поскудь. ВРВ, ты быў правы. Гэтае лайно нам нельга вазіць. Ну, так, тут ўсё проста. А ты што, хочаш сказаць, што таварыш Сралін у чымсьці памыляўся? Яны там усе памыляліся, підарасы гэтыя. Так, крацей, выйшла лухта. Нам нельга вазіць вось такія рэчы, як мы зараз адвезлі, таму што за гэта не налічваюць нам за паркоўку. Вось так вось. Буду мець на ўвазе. Крацей, давай мы купім новы трак-дилер, Деман. И века. Рено, не, Рено, дякую. Buy онлайн. Што мы маем з манаў? Так, о, ж внутры старонкі, ты паглядзі. А што на трэці у нас ёсць? Гэта у нас 540 коняў под капотом, але паліўны танк 960 толькі. І тут тое самае. Так. Як жа налепшая савецкая адукацыя, мы што, марну воду прасталі? Так, пры тэлебачанні гэта я памятаю. Але гэта ўжо было ўсё, пры развале савецкай улады, там не тое. Я перыядычна наздаганяю ВРВ па экспу-чаце. Так. Але ж вы, слухайце, уперліся гэтыя, як... Што там на масту сустрэліся? Зараз паміж вамі будзе пастаянная барацьба за гэтыя балы, хто больш пайшоў у разрыў. Так, не, 960 гэта не шмат. Я хачу, каб больш было. 400 літраў. Ой, 850. Не, ж так мало. А вот 1100. Ужо штосьці. Гэта у нас TGX Euro 6. TGX. А гэта што? Euro 6. XXL толькі. Ось пакуль што мне гэты падабаецца, бо яго бак самы вялікі. Што ў нас тут ёсць? Тая ж ёмістасць. У гэтая ёмістасць, усё. Што, хлопцы, гэты купляем? Ман не вельмі зайшоў. Ой, зараз мы крацей гэты будзем сабе усталёўваць. Так, мы кастамізуем усё. XXL вежа, так. Нам патрэбная 8.4, так, каб усё сюды налазіла. Што ў нас так, Heavy Cargo даволі часта, вядома, 6D. Ці гэтая? А чаму і ніякай розніцы? У паказніках ніякай розніцы. 640, 3000 ньютонаў. А, вось гэты
До речі, 930 оборотаў і 1400 оборотаў яны ж павінны нешта рабіць, правда? Дзіўна, па паказніках гэтая горшая вось за гэта. Так, гэта ў нас ZF, скрыня бегаў. 16-хуткасная. О, там паднялося адразу ўсё. Не гэта гаўно, а вось гэта не. Вось гэта мне трэба. Так. Ой, UK не. Эксклюзив. Так. А что так бедно? А что это такое? А лічбавай нема? 19-й год. Приехали. Ну не, неприемно такое. Так, добра, давай. Калі ўжо ўзяліся, то трэба... О, давай. О, ты паглядзі на гэта. Так. А можна колер змяніць чырвоны? Як на... Ой, не, гэта не. А чакай, чаму львіная галава толькі на чырвоным фоне? Толькі на чырвоным фоне, ты паглядзі. Такі, ведаеце, сумнеўны. Ён нібы з гэтых 10-х гадоў. Бачыце, фары такія недыёдныя, ўсё такое. Беднаваты ман. Беднаваты ман, тут я па-іншаму не скажу. Ведаеце, можна вось тут вось так змяніць, я мяркую. Ага. Вось гэта мне падабаецца. Зелёная не, вось. Блакитная, так. Ось сюды крыху, ага. Так, это мы зменим на что? Мне вось так падабаецца. Ага. І гэтыя рысы яны у нас вось пра гэтыя элементы ідзе размова, правда? Не? А пра што, я не разумею. Чорная, што у нас чорная стала? А што белая? Да ты жартуешь. Так. Не, хай чорная будзе. Так. Інтэр'ер. Ой, май. Давай мышу лепей. Ліхтары можна сабе паставіць так. Вось такое абсталяванне себе натыкаем. А гэта што такое? А, не, гэта не тое. Кругляшы, не трэба. А як выдаліць? Вось так выдаліць. Што тут? Чорная. Схаваць агулам. Значок толькі можна. Не, гэта мне не трэба, дзякую. О, афарбаваныя. Шэрыя ці гэтыя? Афарбаваныя на чорна. Каб былі вушкі. Так, сюды хадзі. Гэта кенгуратнік. О, ўжо лепш стала. Куды ты? Рукі крывыя. Каб цябе ліха. О, гэтак лепш. Вось так лепш. Хай будзе. Што наконт ліхтароў? Та нічога. Што змяняецца? Та нічога не змяняецца, як гэта? Не хочу. Вось так няхай будзе.
А гэта люстэрка. Вось так. Вось так. О, крылы нейкія падраслі. Ручка у колер. У колер ручка патрэбная. Не. З чорным ці вось гэтым. Хай так будзе. Вольва топчык. Ну, на Вольве мы шмат каталіся, гэта праўда. Гудочки. Хай будуць гудочки. Гэта мы ўзялі. Тут у нас што? О, іншая справа зусім. Гэта што такое? Мы можем нават мяняць. Я такой кастамізацыяй ў жыцці не займаюся, не тое, што тут. Давай тут. Топавыя колы. Тапкі нам патрэбныя. А гэта што? Ну, блин, ну просто, бляха. Заможна. Так, вось гэта дай мне паглядзець, што гэта такое. Труба. Толькі адна? Чаму толькі адна? Так, а гэта што? Вядома такое. Хачу. Хачу. Гэта маё. Сюды. Подножка. О, нават подножки ёсць. Усё. Ну як вам? Падыходзіць? Ухваляеце? Так, у цябе з-за шасі меншы бак з палівам? З шасі меншы бак з палівам? Чакай. Не, тут ніяк не звязанае гэта. Гэта ніяк не звязанае. Кабіна таксама не звязаная. Чакай, у нас усё роўна. Гатова, мне падыходзіць. Канфірмімся. Набываем. Скуль пачнем, не важна. Давай ось сюды ў Познань. Не, чакай, мы ж тут маем шмат пустых. У Тулузу. Угу. Та вярніся сюды. Окей. Так, пераходзім сюды, адпраўляемся ў Тулузу. Не ў Тулузу, чакай, нам трэба вось сюды. Used, purchase, track manager, 8. DAF, Volvo. Знойдзем зараз наш трак. Iveco, MAN. Евро 5 TGX ёсць. Так, у мяне наймагутнейшы з іх усіх. 330. Ось ён праскочыў. Выдатна. Так, драйваць. Ебай. А праз шасі у мяне менш паліўны бак. Якім чынам? Чаму гэтага не было ў параметрах? Так, трэба будзе прыбраць гэтую, дарэчы, з левага боку. Каб у люстэрачках глядзець. Тут можна толькі адпачыць. Чакаў, канфігурацыя. Добры пейнт ёсць. Ну, мы... О, слухайце, ён неблага хуткасць набірае, калі вось так едзе. Як паглядзець? Дзе гэты трак? Ці можна яго кастамізаваць ці нешта падобнае? TGX Euro 6. Стоп, ось ён. Вроцлав, так, тут нічога няма.
Upgrade relocate, copy config. Да, зразумела. Карацей, я не разумею, хлопцы, чаму вы кажаце, што меншы баг стаўся ў яго, таму што, ну, раней ніяк это не змянялася, не заўважаў ніколі. Толькі візуалам, так. У параметрах толькі візуалам можна ацаніць. Ага, візуалам толькі гэта бачна, што змяняецца. Але ж, не, калі на паліўнай станцыі ты заязджаеш, ты ж бачыш, наколькі ты запраўляешься. Вось менавіта там, мне падаецца, гэта будзе. На панелі раз і наклікаеш. Так, давай мы заедем. У нас час ёсць. Давай мы знойдзем зараз сабе тут майстэрню нейкую. Во. Тым больш, што яна тут побач з намі, выехаць направа. Цалый час просто. Давай, поехали. Ну, агляд тут трохи больше на мане. Радуюсь, які жорсткі. Ох. А это не вельмі прыемна. Так, больше нікога там нема. Хадзім далей. Так, замест баку колы з'явіліся, то я зразумеў, пра што ты зараз кажаш, калі ты напісаў, што праз канфігурацыю знешнюю бака. Я так і зразумеў, што гэта трэцяя ці чацвёртая вось, якая з'яўляецца, яна тыпу з'ядае бак. Але на паліўнай станцыі, глядзі, што адбываецца, калі у цябе трак, ты яго запраўляеш, ён у цябе ўсё роўна, які б ён не быў. Напрыклад, ты бераш самы танны, яго тыпу самы вялікі бак на малюнку, давай так. І такім чынам ты яго запраўляеш вось на тыя грошы, якія ў цябе ёсць, гэта будзе 1000 еўра ці нешта падобнае. Так, як тут цябе глядзець? Калі вось так паглядзець бак, бачыш бак 1? Бак не змяняе сваю гэтай, бачыш, канфігурацыю. Вось ён тут толькі з'явіўся зараз. І ён з таго боку перакінуўся сюды, правда? Вось, тыпу, самы вялікі бак. Але у параметрах гэтага няма. Ну, карацей. Do you want to cancel? Yes. Не, мы застаемся. Я ўпэўнены, што не так гэта працуе, таму што на паліўнай станцыі там, я ўпэўнены, будзе 1100 заправка. Вось убачыце. Нават калі ён тут выглядае нібы мелкі, але лічу, што так гэта і будзе. Так, трэця справа там, дзе кружкі з'яўляюцца. Чакай, я ўсё прапусціў гэта. Сюды. Так. Трэця справа, вось гэтая. Не, вось гэтая. Кружкі, правда? Ты пра гэта зараз кажаш. Пра гэта размова. Тут трубы. Гэта вось што? Гэта у нас бакавыя гэтыя панелі. Гэта у нас на даху. Тут нічога. Тут колы, дарэчы, колы не зменіў. Калі яны былі аднолькавыя зусім іншымі. Во.
Пацанская тачка. My best friend for 23. I heard the heavens crying above me. The gain's an angel. I lost a friend. Ну вось гэта ты маеш на ўвазе. Але ж гэта тычыцца выключна вось гэтай панелі. Instead of death, Пра яе размова тут бак не стаіць. each living breath. A sooner way out from where I stood. Felt like the Вось калі ўзяць самую малую, бачыш, тут пнеўмабалоны стаяць, пнеўматычныя. І тут таксама нема баку. Адзін рэч бак і падзеўся ў гэтай канфігурацыі. Ну ты переключыўся у трубы. У трубы. Карацей, я лічу, што 300 horsepower, ты гэта маеш на ўвазе, што не, штосьці не магу зразумець. Ты па літрах глядзі, а не па грашах. Ну ты па літрах, хоць усё роўна, ты калі ты ж запраўляешься, ты бачыш грошы і літра, не мае сэнсу. Не, я лічу, што машына ўсё роўна застаецца 1100 літраў. На гэтаму мані бакі ўзагалі не можна памяняць. Іх можна памяняць хіба што толькі тут. Толькі шасі змяніць. Вось пра гэты чорны ты кажаш, што гэта бак, так? Але кропачкі на ім не маю. Дарэчы, кропачкі. А ну паверні мне. Вось гэтую. Яна тут была. Штосьці мы скінулі. У мяне рэфант нейкі стаіць. А, во, колы. Карацей. Мне падаецца, гэта трохі не так працуе. Жух, запаліліся. Выдатна. На паліўнай станцыі мы даведаемся, што гэта было. І ці бак у мяне 1000 літраў, правда? Правда. Лічу, што так, добра. Мы на гэтым скончым. Захаваем на спробу першую, як заўсёды, і на гэтым будзем разыходзіцца. На Ютубе дык дакладна, на Твічы мы пойдзем рэйдзіцца. І каго мы... Ух ты, Ралев! Ралев, вітаначкі, дзякуй за рэйд, шановны, але я акурат зараз хацеў ужо ісці рэйдзіць далей. Я не ведаю, дарэчы, колькі трэба чакаць. Дзякуй, Філ, табе таксама, што быў сёння са мной. Заўтра зранку планы. Давайте так, по планах пройдземся. Заўтра зранку у нас будзе танкі, увечары сноўранах, калі ў ВРВ ўсё атрымаецца. Так, у суботу стрым зранку адмяняецца, таму што ёсць справы, узніклі сёння з раніцы. Вось, і магчыма будзе ўвечары. Вось так пакуль застановімся. Дзякуй вам, рэйдеры, за рэйд. Усім рэйдерам вітанне шчырае. Вось, але ж мы ўжо скончым хутенька. Можа хтосьці штосьці там напіша на конт таго, што б хацеў пабачыць на стрыме. Маецца на ўвазе замест танкаў. То ёсць у нас адзін глядач, які завецца Анютаю, якая, не ухваляе танкі, але тым не менш я ведаю, што ёсць глядачы, якія на танкі прыходзяць выключна, таму не хочацца абапірацца толькі на аднаго чалавека. З Анютай мы да заўтра, Філ, да заўтра. Вось, не хочацца толькі на Анюту спадзявацца і палягаць на ейнае меркаванне. Вось, то калі ласка, калі што, пішыце. Хто у нас з жывых ёсць? А у нас, дарэчы, ніхто з жывых-то нашых і не стрыміць. Ой, вось гэта падстава. Толькі Ралев і я зранку сёння стрымілі.
Ну і такое здараецца, шчыра кажучы, што зробіш, калі няма на каго перакінуць рэйд. Мы ж не пойдзем да невядомых нам стрымераў, правда? Еўратрак, я бачу, што нехта ездзіць, нехта з Нямецчыны нават ёсць. І ўсё такое. Плюс 18. Не, мы да невядомых нам контент-мейкераў не пойдзем. Добра, у такім выпадку, калі нам няма каго рэдзіць, усім велічэзны дзякуй за тое, што былі са мной сёння, каментавалі, пісалі. Сёння няблага атрымалася патрандзець, мне спадабалася, так што усім добрага настрою, добрага дня. Сустрэнемся заўтра зранку. Калі ніхто не супраць, то вядома, гэта будуць танкі. Мяркую, што ніхто не супраць, так што да пабачэння і хорошага дня усім пакуль. Забыўся. А вы ніколі не забывайцеся падтрымліваць вольную Беларусь і Украіну. Усё, да пабачэння.